All paths must die. This is our 1 May. All paths must die. This is our 1 May. All pigs must die. All paths must die. This is our 1 May. All pants must die. This is our 1 May. All pigs must die. This is our 1 May. Так, мяне павінна быць чутно. Лёгка, ведаеце, пераблытаць паноў і пігоў. Так, пачынаем. Спасылку раскидаем. Так. All pants must die. This is our 1 May. Такс. Закинули сюди. Дискорд яшчэ. Прывітанне, Team 4025. Рады, што ты адразу вызначыўся са сваім гендерам у чаце. Будем так і звяртацца да цябе. All pants must die. Текс. Спасылка ёсць, параскіданая. Будем потихоньку пачынаць. Напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Ці не перашкаджаюць якія-небудзь гукі пабочныя. Ці няма фрызоў на стрыме. Так, што мне тут пішуць ужо? Вісіць паведамленне ў дыскордзе і ніхуя няма. Вось тут спам нейкі. Окей. Так, давайте пачынаць. Вебка. Вебка ёсць. Усім прывітанне. Нарэшце мы з вами спаткаліся у гэтым цудоўным канцы чэрвеня. Стрымоў не было, можна сказаць, 2 тыдні. 2 тыдні прайшло прыкладна з папярэдняй нашай сустрэчы. Так, давайте я сабе чат выведу. 8 чалавек. Прывітанне ўсім. Я спадзяюся, вы таксама засумавалі па мне. Па маладым добрым маргінезе. Такс. Чат. Вось. Студэнтаў хачу павіншаваць са зданай сесіі. Здаецца, сесія ўжо... Алло. Падняліся, жывем? Так. Гэта ў мяне будзе наступная трансляцыя, ці тая ж самая? Так, пішуць «О». Што вось гэтае «О» азначае?
Я рады, што прынамсі нібыта стрым не будзе дублявацца. Гэта ўсё яшчэ той же самы стрым. Па ідэі ўсё павінна быць добра. Пачалось. Так. Пачалось гэта ў сэнсе, што пачаліся DDoS-атакі на Польшчу, на польскі інтэрнэт. Хутчэй за ўсё гэта сапраўды так. Так, вебка ёсць. ОБС. У мяне ОБС, блядь, крашнуўся просто толькі што. Ой, охуеть. Давайте дадим знак для подписюнов, что поднялись. Поднялись. Блять, написали НН Зяленскі рэтрансляторы прыпынілі працу. Гэта трэба было хутчэй напісаць, блять, НН Зяленскі стрым Маргінеза, блять, перастаў працаваць. Па маім запатрабаванням. Так, я спадзяюся, больш нас такія эксцэсы не спаткаюць. І яны не будуць нам псаваць настрой. Наше спатканне. Здаецца, ўсё працуе добра. Правильно ж. Я уже не памятаю, пра што я казаў з самага пачатку. Давайте я буду просто чытаць чат. Сыдземся на тым, што я буду чытаць чат. Прывітанне ўсім, хто ўжо паспеў далучыцца. І хто будзе глядзець у запісе. Але тым, хто далучыўся, пішыце, прапануйце якія-небудзь тэмы для абмеркавання. З вами даўно не бачыліся. Шмат цікавых рэчаў адбылося. Можна іх абмеркаваць. Актыўнічайце, і я думаю, што сённяшні стрым будзе цікава. А потым мы будзем з вами глядзець відэа замоўленыя. Такі план на сёння. Чаму Ава ў маім гендары? Таму што твой гендер гэта мастацтва і высокі густ. Так, Лёйс у чат, калі шляхціц, а не свінапас. Блять, што за свінапасы? А, я ўзгадаў, пра што гэты мем са свінапасамі, окей. Лахвіч Lives Matter. F. Так. НН у Падлінскі. Ну, дарэчы, пра рэтрансляторы ўжо кідалі інфу ў чат. Так, але гэта са словаў Зяленскага. Не ведаю, наколькі гэта праўда. Як гэта, ў прынцыпе, можна ацаніць, акрамя як спасылаючыся на словы Зяленскага. Таму што, наколькі я ведаю, Лукашенко акурат ніякіх каментарыяў наконт гэтага ультыматуму не даваў. НН у Падлінскі, сесія. Сесія, так, віншую ўсіх са здадзенай або заваленай сесіяй. Я вось ужо экзамены ўсе здаў, мне засталося толькі абараніць дыплом. Але пры гэтым трошкі нібыта больш часу на гэта маецца зараз. І я вырашыў вярнуцца да вас, мае шаноўныя. У нас літаральна, а што там за гісторыя з Генам Дэлахвічам? У чым соль, акрамя мема са свінапасам? Я на адным з папярэдніх стрымоў распавядаў і фактуру, і сваё стаўленне да падзеі. Калі каротка, то я разглядаю гэтую сітуацыю як вігілантызм, праява такога самасуду. Бо ўзнік канфлікт паміж Лахвічам і Генай. Лахвіч, па словах Гены, з'яўляецца фейкавым ваяром і пры гэтым вельмі піздлявым. Я схільны гэтай інфармацыі давяраць. Не той, што ён піздлявы, гэта мы і так усе ведаем, а тое, што ён фейкавы ваяр. Адпаведна,
Асноўная прычына, па якой здарыўся паміж імі канфлікт, заключаецца нават не ў тым, што Лахвіч там нешта піздануў пра Гену і пра БДКшную шляхту. Гэта хутчэй зрабілася нагодай для таго, каб наступіла адкрыццё барбершопу у Гены. І таму я, дарэчы, не лічу, што Лахвіча прыцягнулі за словы. Яго прыцягнулі менавіта што за дзеянне, а словы зрабіліся трыгерам. Ну дык вось, пасля гэтых відосаў, якія ўсплылі ў сеціве, дзе лысы Лахвіч сядзіць і распавядае пра сваё свінапаства, бярэ на сябе грахі, якія цалкам верагодна мелі месца, пачалі ўзгадваць, па-мойму, кадыраўшчыну прыводзілі ў прыклад, што гэта нібыта кадыраўшчына, вось такія пакаяльныя відэа, і губазікаўшчыну прыводзілі ў прыклад. Нібыта гэта ўсё барбарскія метады, якімі карыстаюцца лукашэнкаўцы і вось кадыраўцы ў Расійскай Федэрацыі. Гэта абсалютна не мае ніякага дачынення да сітуацыі, таму што кадыраўцы, што губазікаўцы гэта дзяржаўныя супрацоўнікі, якія займаюцца рэалізацыяй праграмы дзяржаўнай па рэпрэсіях, якая спускаецца ім зверху. Гэта называецца дзяржаўныя рэпрэсіі. А тое, што Гена зрабіў, вельмі трапна падкрэсліў на сваім канале Вадзім Сідараў. Ён даў добры дыягназ, я толькі з высновамі не згодны. Гэта ніякая, не кадыраўшчына і не губазікаўшчына, гэта чыстая тысакоўшчына. І людзі, якія глядзелі кантэнт тысака, а потым спаткалі відос, гэта проста рандомна ім выбіўся у стужцы рылсоў у інстаграме, яны адразу распазналі стыль. Таму што там быў гумар такі. У відосах губазіка і кадыраўцаў няма гумару, у адрозненні ад відэа, якія здымаў тысак і якія вось цяпер здымаюць ягоныя паслядоўнікі, у тым ліку у асобе Гены. Таму я ацэньваю гэты ўчынак Гены так стрымана станоўча, таму што Украіна гэта дзяржава, у якой не працуюць законы. Немагчыма проста прывесці да адказнасці чалавека, які выдае сябе за ваяра, ім фактычна не з'яўляючыся, які там з'яўляецца чальцом вайсковых адзінак, дзе, акрамя яго яшчэ адзін чалавек прысутнічае і ўсё. То бок, зноў ж такі такія хвейкавыя вайсковыя атрады. З імі ніхуя не зробіш. І адзінае, што сапраўды можна прадпрыняць, калі ты вайсковы ва ўкраіне, гэта пайсці і самому здзейсніць самасуд. Ну і ў выпадку з Лахвічам ён аддзелаўся вельмі лёгка насамрэч. Судзячы па ўсім, яго ніхто не біў, над ім ніхто не здзекваўся, проста яму, як сказаў сам Лахвіч, прапанавалі варыянты. І яму падалося, што той варыянт, які мы па выніку пабачылі, яму бліжэй за ўсё да сэрца. Неяк так. Такая гісторыя. Зігфрэнд, так, наш правадыр. Жыве крыве, прывітанне. Хврызура па свінапаснаму генаўшчына. Так, генаўшчына. Генаўшчына гэта такое адглінаванне тысакоўшчыны. Гэта трэба разумець. Таму што нават калі ты з'яўляешся ідэйным праціўнікам вігілантызму, ўсё ж такі трэба гэты вігілантызм умець распазнаць, а не шукаць у такіх нізавых дзеяннях палітычных і вайсковых актывістаў праяву прэсіі з боку дзяржавы, якой з'яўляецца што губазікаўшчына, што кадыраўшчына, што, не ведаю, любая іншая падобная ініцыятыва ў таталітарных
ці аўтарытарных краінах постсаўка. Варыянт яма з печывам ды пяцісоцікамі. Печыва гэта ты пра тую гульню печыва, дзе хлопцы у кола просто дрочаць на вось гэтае самае печыва, і той, хто апошні канчае, павінен яго з'есці? Ці што гэта за печыва такое? Я толькі такое ведаю. Мяне жыццё з іншым печывам не пазнаёміла. Вось, але гэта ўжо нібыта падзеі, блядь, мінулых год. Такое адчуванне, гэта адбылося вечнасць таму. Абсалютна неактуальная падзея, усім ужо даўно похуй на Лахвіча. Дык і беларус не бачыць розніцы паміж вігілантызмам і дзяржаўнымі рэпрэсіямі. Ебларус, мне падаецца, што ебларус у прынцыпе схільны баяцца сілы як такой, баяцца ініцыятыўнасці, баяцца волі, праяваў волі. Вось беларусы, напрыклад, ебларусы, прашу выбачэння, калі прыязджаюць у Польшчу і пачынаюць спрабаваць ацаніць канфігурацыю польскай палітыкі, пачынаюць бачыць вось нейкія рандомныя агульныя элементы поглядаў, скажам, палітыкаў ПіС, і адразу ў іх адбываецца асацыяцыя з поглядамі Лукашэнкі. І з чаго робіцца выснова, напрыклад, аб тым, што сучасны польскі прэзідэнт гэта чалавек, які хоча зрабіцца дыктатарам, ён наогул хоча перапісаць цэлую канстытуцыю, гэта ж літаральна Лукашенко. І што Лукашенко, ён такі ж кансерватар, таму што ён выступае супраць аднаполых шлюбаў і з якой прычыны яшчэ можна лічыць Лукашенку кансерватарам? Ён выступае супраць аднаполых шлюбаў. Вось мне здаецца, складана знайсці штосьці яшчэ хоць адзін элемент ягонай палітыкі ці ягоных поглядаў, які яго яднаў бы з палітыкамі права і справядлівасці ў Польшчы. То бок стасунак да абортаў міма, рэлігійныя погляды міма. Прычым настолькі міма, што Лукашенко ён нават не хрысціянін. Ён проста паганец, такі праваслаўны атэіст па уласнай самаідэнтыфікацыі. Па эканоміцы міма. Ну, па эканоміцы ў меншай ступені міма, але так ці іначай эканоміка Польшчы, яна значна менш зарэгуляваная, чым беларуская. Міжнародныя стасункі міма. Стасунак да сям'і міма. У Беларусі, напрыклад, няма нават хатняй адукацыі, у Польшчы ёсць. Ну, карацей, блядь, я гэта ўсё да таго, што ебларус, ён калі бачыць чалавека, які мае нейкія палітычныя погляды, у яго гэты чалавек аўтаматычна асацыюецца з Лукашэнкай. Таму што у Беларусі літаральна вось людзі жывуць 30 год, і 30 год адзіны чалавек, якому дазваляецца экспліцытна выказваць і рэалізаваць свае палітычныя погляды, гэта Александр Лукашенко. Вось, а ўся апазіцыя, яна наадварот, на супрацьпастаўленні з Лукашэнкам спрабуе зрабіць сябе такіх менеджераў, якія з'яўляюцца прадстаўнікамі, рэпрэзентантамі волі народу. Вось нібыта толькі народ, як нейкая агульная маса, можа мець палітычную волю, якую павінны рэалізаваць іхнія прадстаўнікі. Вось тыя самыя менеджеры. Праблема толькі ў тым, што народныя масы не валодаюць ніякай волі, а ніякімі поглядамі. Ім няма што рэалізаваць і няма як рэалізаваць. А поглядамі і волей валодаць можа толькі адзінка або аб'яднанне адзінак, досыць невялікая частка насельніцтва. І ад гэтага факту у ебларусаў
якія там у 100%, блядь, амаль што з'яўляюцца левакамі, гарыць пукан. У прынцыпе, гэта досыць характарыстычная рыса для такіх соевых ебларусікаў, левачкоў, баяцца паслядоўных поглядаў. Гэта, дарэчы, не толькі ебларуская прыкметная рыса. У прынцыпе, еўрапейскія левыя, яны такія ж самыя, проста у якой-небудзь нармальнай краіне Еўропы, тыпу Польшчы, тыпу Чэхіі, насельніцтва яно больш-менш на 50/50 падзеленае паміж такімі цэнтралевымі і цэнтраправымі. А ў Беларусі гэта ўсё змешана, таму што людзі, яны ў прынцыпе не мелі ніколі палітычнага жыцця, досведу палітычнага жыцця. Яны існавалі, ведаеце, у вакууме, у пакоі, блядь, з мяккімі сценамі, і калі яны сутыкаюцца са сценамі цвёрдымі, яны расшыбаюць сабе ілбы. Знянацку апыняецца, калі людзі выязджаюць у Амерыку, у Польшчу, у любую іншую краіну света, дзе існуе палітычнае жыццё, што ёсць людзі з поглядамі, якія гатовыя іх адстойваць, нават калі эстэблішмент выступае супраць. І ў гэтым заключаецца адзін з галоўных механізмаў падзелу ўлады і стрымак супрацьвагаў, пра якія ўсе вельмі любяць піздзець, і ніхто не любіць глядзець на тое, як гэта рэалізуецца ў рэальнасці. Таму што патаемна любому саўку, нават калі ён лічыць сябе апазіцыянерам, хочацца ва ўладзе нейкага Лукашэнку з ЛГБТ-сцягам. Вось і ўсё. Хочацца, каб усе палітычныя рашэнні прымаліся па тым жа самым механізме, толькі на карысць вось гэтай канкрэтнай групе. Ну, у выпадку ебларусаў гэтая канкрэтная група, яна нават унутры не падзеленая, гэта проста маса саўкоў. Годная гульня. Так, зеленські ретрансляторы УПА былі вылучоныя. Так, а што калі нічога не было? Мазыч, які палажняк па белым арле ды зяленскім і УПА? О, дзякуй, што спытаў. Калі разумею, што наступныя паўтары гадзіны стрыму пройдуць проста ахуительна. Прывітанне, дарэчы, Рэалітэ. Так, усіх вітаю. Вось наконт палітычнага дыскурсу і ягонай адсутнасці ў беларусаў і ў тым ліку ў значнай ступені ў украінцаў. Значыцца, зараз будзе база. Так, зараз будзе база, слухайце і записывайте. Давайте пачнем з актуалашкі, так? Вы можете по ходе справы задаваць пытанні, я буду арыентавацца просто на тое, што вы пішаце ў чаце. Значыцца, некалькі тыдняў таму ва ўкраіне па запыце адной з вайсковых адзінак, я ўжо не памятаю канкрэтна пра якую адзінку ідзе гаворка. Гаворка ідзе пра УСУ, Узброеныя сілы Украіны. Па запыце адной з такіх адзінак, здаецца, элітнай нават, Зяленскі надаў ім імя герояў УПА, Украінскай паўстанчай арміі. У адказ на гэта паступіла некалькі паведамленняў з польскага боку, у тым ліку ад прэзідэнта Польшчы.
аб тым, што палякам такое рашэнне не падабаецца. І што давайце-ка вы як-небудзь перадумайце, калі ласка, для захавання нашых добрасуседскіх стасункаў. Прайшло прыкладна 3 тыдні, рэакцыі ад Украіны не следавала абсалютна ніякай. Зяленскі застаўся пры сваім, адзінка мае званне, імя, не ведаю, як гэта правільна назваць, герояў УПА па сённяшні дзень. Ну і адпаведна Наўроцкаму нічога асабліва не заставалася зрабіць, акрамя як адказаць на гэты сімвалічны жэст з боку украінцаў такім жа сімвалічным жэстам і адабраць у Зяленскага ордэн Белага Арла. І ў гэтым моманце пачынаецца бурленне гоўнаў. То бок звычайны наратыў, які вы можаце спаткаць у інтэрнэце, асабліва па ўкраінскім баку, заключаецца ў тым, што палякі проста з ніхуя на роўным месцы пачалі зноў ненавідзець, хейціць нас, бедных украінцаў, да за що, да як так можна, у прынцыпе-то, мы тут змагаемся з Расеяй, за ўвесь свет, за ўсю Еўропу, і нас смеюць крытыкаваць гэтыя абоссаныя палякі, узгадваць гісторыю, раздзіраць ужо загаіўшыеся раны. Вось гэтыя пакрыўджаныя палякі, якім не сядзіцца на месцы, дай толькі пакрыўдзіцца, дай праявіць вось гэты самы гістарычны рэсентымент да украінцаў, які знаходзяцца ва ўразлівым этапе існавання сваёй дзяржаўнасці. Гэта украінская версія таго, што адбылося. Ніхто не звяртае ўвагі на тое, што пра гісторыю, блядь, і яе ўзгадкі пра раздзіранне ебучых ранак на дупе пачалі піздзець украінцы з самага пачатку, таму што яны вырашылі надаць адной са сваіх вайсковых адзінак імя УПА. Я нагадаю, што УПА – гэта гістарычнае фармаванне, не існуе ніякага УПА ў сучаснасці. І было б досыць дзіўна, калі б у сучаснай Украіне, блядь, існавала украінская паўстанчая армія. Так, пачытаў 100 паведаў базару, заходзіш на стрым, а тут тое ж самае. Так, в Україні пропонували компроміс, але поляки не захотіли. Вони в ультимативній формі почали вимагати змінити назву. Так, а у чим компроміс-то заключається у гэтай ситуації? Полякам не падабаецца, што Украіна называе свае вайсковыя адзінкі імем УПА. Тут не можа быць кампрамісных варыянтаў. Гэта як калі б Украіна пачала, блядь, называць свае адзінкі іменем Леніна, блядь, іменем Сталіна, нахуй. То бок, чамусьці у людзей ёсць прэтэнзіі да таго, што русня, блядь, ацмоктвае хуй муміфікаванаму Леніну, ставіць помнікі Сталіну і носіць шаўроны з сярпом і молатам. І гэта лічыцца адной з асноўных крыніцаў іхняга такога, блядь, гаўнаедства геапалітычнага. Што яны вось да чаго не дакрануцца, як гаўнамідас, усё ператвараецца ў гаўно, таму што яны не прапрацавалі свой савецкі досвед, сваю гісторыю 20-го стагоддзя. Адначасова прэтэнзіі да русні мы чуем падобныя, прэтэнзіі да украінцаў, якія не прапрацавалі сваю гісторыю або прапрацавалі яе так, што ў іх вайсковыя злачынцы робяцца героямі цэлай краіны, прыкладамі патрыятызму, мы чамусьці ў гэтым выпадку закрываем вочы. Таму што Украіна ваюе. Нібыта гэта мае нейкі ўплыў на справу, нібыта называнне вайсковых украінскіх адзінак імем УПА падвысіць эфектыўнасць іх.
чахлы травіць, Маргінез пачаў губляць голас? А што, гук? Нешта з гукам не тое? Маргінез пачаў губляць голас. З гукам нармальна ўсё? Ты просто трохи хрипишь? Не, ну я могу хрипеть, я уже казаў, у мяне алергія. У мяне алергія, я прымаю антыгістамінныя, але яны не дапамагаюць у такой ступені, як мне б хацелася. У сэнсе горла. Я зразумеў, так. Ну, гэтага не пазбегнуць. Хіба што піць пастаянна і хадзіць ссаць. Вось гэта адзіны рэцэпт. Базілевіча, да, пра Базілевіча потым давайте. Давайте спачатку пра УПА і пра Белага Арла. На чым я спыніўся. Наш Зяленскі пасля таго, як Наўроцкі выступіў з заявай аб тым, што пазбаўляе яго ордэну, па-польску просто пішацца ордэр, ордэну Белага Арла, вырашыў не аддаваць гэты самы ордэн асабіста ці праз сваіх дыпламатаў, а просто ўзяў, запакаваў яго і выслаў, украінскай поштай. Праявіў такім чынам непавагу ў чарговы раз да польскага прэзідэнта, нібыта абсалютна не разумеючы такога роду адмоўную рэакцыю з боку палякаў. Што вы зноў да нас прычапіліся, нас-то за що? Situation, літаральна, Вось, і мы знаходзімся тут, у гэтым моманце. Увесь украінскі інтэрнэт, там праводзіліся ўжо нейкія апытанкі, статыстыкі, каля, 99% украінцаў падтрымалі рашэнне свайго прэзідэнта і пачалі усхваляць УПА. Ім це не подобається і вони мають на це право. Але чого вони мають право нав'язувати нам, кого нам же вважати героями? Це питання суверенітету. Поляки мають право нав'язувати вам, кого вам лишить героями, по той простой причині, що Польща, допомагає Україні у гэтай вайне. Вось украінцам калі-небудзь прыйдзе ў галаву, што у вайне, якая пагражае твайму суверэнітэту, твайму, у першую чаргу. Я разумею, што у інтарэсах Польшчы, каб гэты самы суверэнітэт захаваўся. У інтарэсах краінаў Еўропы, у рэшце рэшт у інтарэсах ЗША. Але першая краіна, у інтарэсах якой з'яўляецца перамога у вайне супраць Расіі, гэта Украіна. Ні Польшча, ні Беларусь, ні Літва, ні Нямецчына, ні Ізраіль, ні Злучаныя Штаты Амерыкі, а Украіна. Расія напала на Украіну. І ў інтарэсах Украіны заключаецца ў першую чаргу, каб саюзнікі Украіны былі далей зацікаўленыя ў тым, каб яе падтрымліваць. Я разумею, што ва ўкраінскім дыскурсе можна знайсці ў тым ліку такія ахуительныя тэйкі кшталту «зараз нас Рашка захопіць, і мы разам, з руснёй пойдзем заваёўваць Еўропу. Таму падтрымайце нас, каб мы не далі сябе захапіць. Іначай мы прыйдзем вас забіваць». Я разумею, што такія геніяльныя тэйкі яны гучаць. У тым ліку з вуснаў некаторых афіцыйных прадстаўнікоў
украінскай дзяржавы. Але давайте на секундачку уявім сабе, што украінская дыпламатыя гэта нешта сур'ёзнае, гэта нешта, што можна абмяркоўваць на нейкім падабаючым узроўні. Давайте у прынцыпе забудзем, што яна існуе. Лепш за ўсё. Так ці іначай, вось калі пра гэта забыць, у інтарэсах Украіны, блядь, з'яўляецца перамагчы ў гэтай вайне. Адпаведна, сімвалічныя рашэнні, якія ніхуя не ўплываюць на ход гэтай вайны, але не падабаюцца тваім саюзнікам, не павінны прымацца, блядь. Чаму? Таму што гэта, блядь, твае саюзнікі, нахуй. Ад украінцаў можна пачуць такі тэйк. Чаму палякі асуджаюць украінцаў за ухваленне УПА і не асуджаюць расейцаў за ухваленне, там, скажам, Чырвонай арміі, перыяда праўлення Сталіна і ўсё з гэтым звязанае. Чаму яны асуджаюць украінцаў за тое, што яны гларыфікуюць упашнікаў і не асуджаюць, не абсіраюць там, не пазбаўляюць ордэна Арла расійскага прэзідэнта за тое, што ён ёбаны савок. Адказ на гэты тэйк просты. Таму што, блядь, у Пуціна няма ордэна белага. Ебать яго ў сраку Арла, блядь. Польшча не з'яўляецца геапалітычным і, ў прынцыпе, ніякім і палітычным, эканамічным саюзнікам Расіі. Польшча не накіроўвае, блядь, мільёны даляраў дапамогі ў гэтай вайне Расіі. Польшча ніколі не выдавала ордэну Белага Арла Пуціну, таму наўродскі ён пры ўсім жаданні, блядь, пры ўсёй ягонай русафобіі, я нагадваю, Наўродскі гэта былы дырэктар Польскага інстытуту народнай памяці, які ў Польшчы займаўся ўвесь час тым, што зносіў помнікі камуністычным дзеячам і чырвонаармейскім акупантам. Пры ўсёй ягонай русафобіі, пры ўсім польскім патрыятызме Караля Наўродскага. Ён не можа, блядь, адабраць ордэн Белага Арла у Пуціна, таму што у Пуціна, блядь, ордэна Белага Арла няма. Я просто ў шоку, што настолькі простыя рэчы камусьці прыходзіцца тлумачыць. Вы разумееце, што у палякаў ёсць некаторыя прэтэнзіі да украінцаў, калі яны пераводзяць вам грошы, скажам, за тое, каб вы маглі сабе аплаціць Starlink, пераводзяць вам проста фінансавую дапамогу на аднаўленне вашых гарадоў, а потым бачыць, што вы, блядь, у Львове на іхнія грошы адбудоўваеце музей Шухевіча. Вы разумееце, што такім чынам палякі яны бачаць гэтую інвестыцыю як інвестыцыю, блядь, ва ўласны генацыд. І вось пра гэта я хачу трошкі паразмаўляць, паразважаць, бо зноў ж такі я ўзгадаў пра адсутнасць палітычнага дыскурсу ва ўкраіне, і ў тым ліку ён праяўляецца праз тое, што украінцы яны ў душы, блядь, не ебуць. Што такое УПА? Што такое армія краёвая АК? Што, блядь, што адбывалася-то наогул у гэтым 20-м стагоддзе, пра што ў палякаў так гарыць срака? Давайте пра гэта паразважаем, але спачатку пачытаю яшчэ, што вы тут пісалі. Украінскае суспільство бореться за те, щоб самим жити за власними законами, так, законами в Україні, дякую. Самим вибирати собі героїв, а не слухати, що говорять у Москві чи у Варшаві. Так, і у такім випадку, коли ви такі моцні і незалежні, я пропоную вам паспрабаваць паваяваць з Рашкай 1 на 1.
Так, так. Паспрабуй. Вось. Паспрабуй. Спадзяюся, ты пішаш мне вось у чат з фронту. Беспасрэдна. Музей Гітлера. Ну так, так. Ну, гэта для палякаў музей Гітлера і музей Шухевіча. Тут, блядь, яшчэ не ясна, хто з гэтых двоіх людзей больш палякаў-то забіў. Для іх гэта, в прынцыпе, параўнальныя рэчы. Так. Жителі в Польщі закликають готуватися до війни з Україною, а не з Росією, оскільки загроза з боку РФ є міфічною. Польське видання «Мишль польська». А паспрабуй знайсці вось колькі падпісчыкаў ёсць у гэтага польскага выдання «Мышль польска». Таму што я гэтую назву бачу ўпершыню. Я жыву ў Польшчы амаль 4 гады. Паспрабуй працытаваць якіх-небудзь афіцыйных прадстаўнікоў польскай дзяржавы. А тут ще є момент, що між суспільством, в тому числі його урядом, яке вже 5-й рік перебуває у війні за виживання, та між суспільством, для якого найбільша проблема не потрапляння збірної на ЧС. Гэта хутчэй за ўсё пачатак нейкага паведамлення. Ці не, што гэта павінна азначаць? Так не буде цього. Поляки усвідомлюють, що якщо спочатку російська армія буде у Львові, то вже скоро вона буде у Варшаві. Все. Яшчэ раз. Пра гэта ў першую чаргу павінны клапаціцца украінцы, а не палякі. Мы зараз гаворым пра канкрэтнае рашэнне, якое прыняў Зяленскі насуперак паведамленням з Варшавы. Назваць адну са сваіх адзінак імем УПА. Нагадваю, што Наўроцкі ў адказ, не тое, каб гэта было ў ягоных кампетэнцыях ці паўнамоцтвах, але ён прыняў таксама сімвалічнае рашэнне. Я нагадаю, што ён не наклаў на Украіну ніякіх санкцыяў. Ён і не можа, у прынцыпе, гэтага зрабіць, але, прынамсі, на сённяшні момант ніякіх антыукраінскіх рэальных дзеянняў з боку Наўроцкага мы не пабачылі. Давайте гэта зафіксуем. Гэта важна. Але у 27-м годзе ў Польшчы адбудуцца выбары парламенцкія. І на гэтых выбарах партыя, якая будзе гучней за ўсіх крычаць «Бандера геть», пераможа. І вам прыйдзецца з гэтым лічыцца. Гэтымі рашэннямі па назве у вуліцаў, блядь, вайсковых адзінак імем УПА, па адбудове музея Шухевіча, па тых заявах па валынскай рызаніні, якія робяцца афіцыйнымі украінскімі дыпламатамі, вы гэтымі справамі проста падвышаеце фактор пытання Украіны, значэння пытання Украіны у будучых парламенцкіх выбарах Польшчы. А я нагадаю, што у польскай палітычнай сістэме нашмат важней пасада не прэзідэнта, а прэм'ера. А прэм'ер, ён выбіраецца дэпутатамі парламенту, дэпутатамі Сойму. Адпаведна, літаральна, будучыня польскай палітыкі вызначаецца зараз тым, якія рашэнні прымае Украіна ў сваёй уласнай дзяржаве. Прычым нават сімвалічнымі рашэннямі. І на месцы украінца я б вельмі асцярожна падыходзіў да прыняцця такіх рашэнняў, якія не даюць абсалютна аніякага профіту у вайне з Расіяй, пры гэтым паніжаючы стасункі з адным з самых лаяльных саюзнікаў, блядь, Украіны за ўвесь час вайны.
Нагадаю, што Польшча была адной з першых краінаў, якая падтрымала Украіну ў 22 годзе. Польшча прыняла, 2 мільёны уцекачоў з Украіны і працягвае іх прымаць. Значная частка палякаў проста на ўзроўні нізавой самаарганізацыі прадстаўляла свае кватэры украінцам, якіх пазбавілі свайго ўласнага дому, у якіх дом зваліўся просто пад націскам, не ведаю, там, расійскай ракеты, ці просто там жыць зрабілася немагчыма пад пастаяннымі абстрэламі. Палякі пачалі аддаваць просто свае ўласныя кватэры задарма, каб людзі маглі там жыць. Правіянт, колькі палякаў просто на машынах ездзіла на мяжу, каб людзей забіраць, каб ежу раздаваць. І ўсё гэта на самым пачатку вайны. Яшчэ ніводная буйная еўрапейская краіна не прыняла ніводнага сур'ёзнага рашэння па Ўкраіне. А Польшча ўжо вам дапамагала. І на месца украінца я б вельмі уважліва ставіўся да любых тэмпературных зменаў у рэгіёне ануса паляка. Калі анус паляка пачынае награвацца ад вашых дзеянняў, вас гэта павінна ебаць. Тэкс. Трэба спытаць у Фрэна наконт УПА. Ну, я, дарэчы, пытаў яго ўжо наконт УПА, але ён ухіліўся ад адказу. А до чого тут той факт на фронті, чи є ні? Якщо в даному випадку я виражаю консенсус українського суспільства, в тому числі і військових. Я разумею, што вы ўсе цяпер зрабіліся аматарамі УПА. І мне, як чалавеку, які рэгулярна дэфаў украінцаў, у размовах з палякамі, цяпер не атрымаецца проста сказаць, што вы або ніхуя не ведаеце пра УПА, або ведаеце і асуджаеце. Таму што вы рэальна ведаеце і ніхуя не асуджаеце. Тэкс. Калі бухаць у кракаўскіх гарах? Калі прыедзеш, калі паклічаш, тады і бухаць. Мышль польска. Польскі суспільно-політичний тижневік нацыянальна-дэмакратычнага спрямування, заснований у 1941 році як орган нацыянальної партії. Якой нацыянальнай партии, блядь? Что за национальная партия? Я нагадаю, что мы разважаем про УПА и армию краёвую. Ці да чаго ты спасылаешься? Цікава было б яшчэ пабачыць дату гэтай цытаты, таму што цалкам магчыма, што выказванне па тыпу, што Украіна з'яўляецца большым ворагам для палякаў, чым Рашка, яны пачалі з'яўляцца пасля таго, як украінскія нацыяналісты знішчылі на Валыні прыкладна, ну там па розных ацэнках, да 100 тысяч мірнага насельніцтва. Я да гэтага перайду зараз, просто хочацца дачытаць паведамленне. Сапраўды хрыплю. Але гэта, мабыць, яшчэ праз тое, што я даўненька не стрыміў. Прыходзіцца распёржвацца. Я запропонував президенту Польщі зустрітись. Я сказав, що давайте проведемо конференцію. Президент Польщі робить наступний крок. Каже, що Україні не місце у Європі. Так, охуенно. Гэта называется послать нахуй по-дипломатичному.
Так, у палякаў узнікла прэтэнзія пра тое, што Украіна называе свае вайсковыя адзінкі імем УПА. Давайте правядзем канферэнцыю, якая не будзе мець абсалютна ніякага юрыдычнага статусу. І далей працягнем называць свае вайсковыя адзінкі імем УПА. Я разумею, што украінцы гэта вельмі хітры народ. Але прынамсі сучасны польскі прэзідэнт, ён не настолькі, блядь, ідыёт, каб у такую хуйню верыць, што такія канферэнцыі яны, блядь, дапамогуць справе. Ёб твою мать. Ахаха, гэта газета існуе больш за Украіну. Я не люблю УПА насамперед Шухевича, і мені би хотілося, щоб ставлення до них у суспільстві було інше. Але ультимативні вимоги поляків тільки видаляють цей момент. А інші вимоги яны не працуюць просто. Калі што, гэтая хуйня пра валынскую рэзаніну, яна цягнецца ўвесь перыяд што польскай, што украінскай сучаснай дзяржаўнасці. І у любы з гістарычных перыядаў Украіны пытанне УПА было не на часе. Таму што украінцы гэта вельмі хітры народ. Хітры народ гэтыя вашыя украінцы. У якіх нагласць з'яўляецца інструментам міжнароднай палітыкі. Адпаведна, украінцаў можна ставіць толькі перад фактам. Вось чаму, напрыклад, пасля 22-го году не адбылося ніякіх сур'ёзных зрухаў у кірунку эксгумацыі на Валыні? Таму што Анджэй Дуда, ён аказаў дапамогу Украіне на безварунковых умовах. То бок фактычна бясплатна. Нічога не патрабуючы нават на сімвалічным узроўні. Нагадваю, мы размаўляем зараз пра сімвалічны ўзровень. Да ўзроўню рэальнай палітыкі я таксама хацеў бы перайсці, але пакуль што сімвалічныя дзеянні мы маем на ўвазе. І украінцы, яны проста палякаў кормяць заўтракамі ўвесь час. Давайте заўтра. Зараз не на часе. У нас рэвалюцыя. У нас тут, не ведаю, карупцыя. У нас вайна з Расіяй. І вайна з Расіяй гэта, блядь, насамрэч адзіны перыяд гісторыі Украіны, калі ад яе можна чагосьці дамагчыся. Таму што пасля вайны будзе таксама не на часе. Вы разумееце? На часе ніколі не будзе. А рашэнне такога ўзроўню яны працягнуць прымацца. Чаму гэта хуёва, я зноў ж такі патлумачу зараз. Брэнд Тарчынскі, старэйшы за Беларусь, думаю, мы дзецюкі, ну гэта ніхто з гэтым і не спрашаецца нібыта. Адзінае, што Палесе старэйшая за брэнд Тарчынскага, але Палесе гэта ж не Беларусь, правільна. Называю вайсковую адзінку імем Адольфа Гітлера. Зеленскі Наўроцкаму, пашлі чай вып'ем, любіш чай. Чаму, у прынцыпе, гэта важна? Давайте зараз адыдзем трошкі ад тэмы менавіта ордэну Арла і паразважаем, чаму важна для палякаў, што украінцы ствараюць культ украінскай паўстанчай арміі. І чым насамрэч паўстанцкая украінская армія адрозніваецца, скажам, ад арміі краёвай. З чаго б пачаць? Давайте пачнем, не ведаю, з простага. Якая была галоўная задача? Нават не з гэтага трэба пачынаць. Давайте пачнем з канкрэтнага аргументу украінскага боку. Вось мы зараз ужо проста займаемся тым, каб параўнаць дзеянні польскіх і украінскіх вайсковых адзінак у часы Другой сусветнай, чым яны адрозніваліся.
Па ўкраінскім баку рэгулярна можна пачуць такі тэйк, што вось палякі, яны ставяць помнікі арміі краёвай, яны называюць вуліцы іменем арміі краёвай, яны вешаюць шыльды у гонар арміі краёвай і тым ці іншым чынам захоўваюць памяць пра гэтую арганізацыю. І нібыта УПА украінская, яна з'яўляецца проста такім жа антысавецкім фармаваннем ва ўкраіне перыяду Другой сусветнай вайны. Кожнае з гэтых фармаванняў займалася этнічнымі чысткамі. Украінцы забівалі польскі мірняк, і палякі украінцы забівалі польскі мірняк, і палякі забівалі украінскі мірняк. Да гэтай пары ўсё, амаль што ўсё, праўда, ну, прынамсі пра забіццё мірнага насельніцтва, пра этнічныя чысткі. Адпаведна, украінцам падаецца дзіўным, што палякі не цураюцца ставіць помнікі арміі краёвай, ствараць культ арміі краёвай, а украінцам не дазваляюць ствараць такі ж самы культ УПА. Ну а цяпер давайте разбірацца, чаму гэты тэйк поўная хуйня. Армія краёвая — гэта арганізацыя, якая была створана для барацьбы з нямецкай акупацыяй. Гэта арганізацыя, мэтай якой ніколі не стаяла вынішчэння украінскага насельніцтва і стварэння на месцы, дзе жыло гэтае насельніцтва, этна-дзяржавы. Украінская паўстанчая армія мела досыць канкрэтны ідэалагічны складнік, які ўключаў у сябе монаэтнічную дзяржаву, якая павінна складацца з украінцаў. І палякі часткай гэтай самай монаэтнічнай дзяржавы з'яўляцца не павінны былі. — 43 год. Украінская паўстанчая армія пачынае забіваць мірнае польскае насельніцтва. З якой мэтай? З мэтай стварэння монаэтнічнай нацыянальнай дзяржавы на месцы вось гэтага валынскага абшару. Там частка на тэрыторыі сучаснай Польшчы, частка на тэрыторыі сучаснай Украіны. Гэта была задача просто такая, спушчаная зверху. Дзеянні гэтыя былі па вынішчэнні мясцовага польскага насельніцтва скіраваныя зверху ўніз, спланаваныя. Яны праводзіліся адначасова, былі пастаўленыя на поток, і па выніку украінскім нацыяналістам удалося знішчыць па розных ацэнках да 100 000 цывільнага польскага насельніцтва. Пасля чаго, раблю акцэнт, пасля чаго некаторыя аддзелы арміі краёвай пачалі здзяйсняць акцыі помсты. Да таго, як украінская паўстанчая армія здзейсніла генацыд палякаў, армія краёвая не займалася этнічнымі чысткамі супраць цывільных украінцаў. Зафіксавалі. Кіраўніцтва што арміі краёвай, што ураду на выгнанне старалася абмежаваць гэтыя антыукраінскія акцыі. Гэта не было спланавана. Гэтыя акцыі антыукраінскія адбываліся на лакальным узроўні і досыць хаатычна. І палякам удалося такім чынам забіць па розных зноў ж такі ацэнках
Ну, напрыклад, там калі спасылацца на лічбы, які дае прафесор Матыка, адзін з галоўных даследчыкаў валынскай рызаніны, да 15 тысяч насельніцтва супаставілі. 15 тысяч хаатычна, лякальна не падтрымлівалася урадам і кіраўніцтвам арміі краёвай. До 100 тысяч польскага насельніцтва забітае украінскай паўстанчай арміяй мэтанакіравана па цэнтральным загадзе. Па ўкраінскім баку, зноў ж такі, я просто хочу яшчэ падкрэсліць, што зараз я пераказваю не нейкі ахуеўшы пункт гледжання польскіх шавіністаў, якім просто не церпіцца насраць на галаву прыгнечанаму вось гэтаму прыгнечаным мужикам духа з чубамі. Каб, карацей, яшчэ адзін чуб у іх цёплы толькі ўжо на галаве распалажыўся. Гэта гістарычны мейнстрым. Мэтанакіраванасць этнічных чыстак з боку УПА – гэта мейнстрым. І з украінскага боку можна пачуць аргумент такі, што не было знойдзена канкрэтнага дакументу, загаду, які, уласна кажучы, загадваў жаўнерам украінскай арміі забіваць мясцовае польскае насельніцтва. Адпаведна, гэта не можна лічыць генацыдам, таму што няма паперкі. Ну, тады мяне хочацца ў шаноўных хіхлоў спытаць, ці з'яўляецца ў такім выпадку галадамор, які ва ўкраінскай гістарыяграфіі успрымаецца як спланаванае дзеянне саветаў супраць украінцаў, генацыдам, ці з'яўляецца ён планаваным. Калі так, то цікава, на якой падставе, бо паперкі, якая сведчыла аб тым, што галадамор з'яўляецца метадам знішчэння, планаваным метадам знішчэння украінцаў, не існуе. Ну, просто не існуе. І насамрэч такіх дакументаў досыць мала ў гісторыі. І мэтанакіраванасць можна сцвердзіць па розных іншых чынніках, якімі з'яўляюцца, як я ўжо сказаў, адначасовасць акцыяў, маштаб, пастаўленасць на паток і адсутнасць прыкладаў, калі украінскае кіраўніцтва спрабавала гэтыя самыя этнічныя чысткі спыніць. Больш за тое, існавалі спробы камунікацыі афіцыйных прадстаўнікоў арміі краёвай з украінскай паўстанчай арміяй, якія скончыліся тым, што 3 польскіх паслоў разарвалі, чацвертавалі каньмі украінскія нацыяналісты, перад гэтым пытаючы іх, катуючы іх некалькі дзён. Асноўнае, што зрабіла і чым вядомая украінская паўстанчая армія за гісторыю свайго існавання, гэта генацыд палякаў. 100 тысяч, блядь. Я ўжо не кажу, што з немцамі яны наогул амаль што не змагаліся. З саветамі трошкі. У параўнанні з тым, што яны зрабілі з палякамі, гэта не змаганне ніхуя. А армія краёвая займалася змаганнем з акупацыяй нямецкай, пераважна. З савецкай таксама, але ў меншай ступені. І этнічнымі чысткамі пачалі займацца толькі пасля таго, як украінцы вырашылі самі сабе паднасраць. Самі сабе паднасраць. Таму што тое, што зрабіла украінская паўстанчая армія,
не прывяло да стварэння монаэтнічнай нацыянальнай дзяржавы. Гэта прывяло да таго, што ў сучаснай Украіны ёсць досыць сур'ёзныя цёркі з палякамі, блядь. Гэта адзіны вынік дзейнасці УПА. Просто няма іншых вынікаў у сучаснасці. Калі мы паглядзім проста на гістарычныя вынікі дзеянняў украінскіх нацыяналістаў. Гэта літаральна той же самы след, які пакінулі нямецкія нацысты свайму народу. Што пасля таго, як раз'ебалі Трэці рэйх, увесь свет, блядь, зачухаў у немцаў да такой ступені, што цяпер яны проста вырашылі, блядь, суіцыднуцца і замяніць самі сябе на ебаных карычневых людзей. Адпаведна, любыя правыя партыі ў Нямецчыне ўспрымаюцца як нацысты. Вы бачылі гэтую дакументалку, дарэчы, пра вёску нацыстаў у Нямецчыне? У маргінала на канале быў хайлайт. Вельмі паказальная. Хто не ведае, карацей, у Нямецчыне ёсць такая вёска, у якой жыве некалькі сем'яў, і, значыцца, большая частка гэтых сем'яў дэкляруе адкрыта нацыянал-сацыялістычныя погляды. І там ёсць адна сям'я, якая спецыяльна прыехала туды да іх, у гэтую вёску нацыстаў, каб змагацца з нацызмам. Больш за тое, гэтая самая сям'я, у якой, дарэчы, дзяцей няма, яна складаецца проста з двух, там нейкай бабкі, блядь, сракі, і пердзітка торпедка. Яны яшчэ і цэлы фестываль ладзяць антыфашысцкі. І людзі прыязджаюць у гэтую вёску, блядь, якая складаецца з 15 чалавек, каб чытаць рэп. Змагацца з нацызмам. Вось тая спадчына, якую пакінулі нямецкія нацысты сваім нашчадкам. І украінскія нацыяналісты сваім нашчадкам яны пакінулі досыць падобную спадчыну. Таму што любая правая партыя Украіны будзе ўспрымацца палякамі як партыя, якая не цураецца метадаў этнічных чыстак і генацыду. Любыя спробы ухвалення і апраўдання УПА палякамі ўспрымаецца як тое, што украінцы патэнцыйна гатовыя прыбегнуць да тых жа самых метадаў у будучыні. Гэта тая ж прычына, па якой, як я ўжо сказаў, мы асуджаем факт, што, блядь, рашкаванскія підарасы ствараюць культ Леніна, Сталіна і іншых мудакоў. Таму што яны лічаць, што тое, што зрабілі Ленін, Сталін, Путін, іншыя гомасексуалісты з неўрасіфілісам дапускальным. Што мы бачым у сучаснай гісторыі Расіі? Абсалютна тыя ж самыя метады, тое ж самае стаўленне да чалавечага жыцця, як чужых, так і сваіх. А я нагадаю, дарэчы, што украінская паўстанчая армія забівала не толькі палякаў, але і украінцаў, якія спрабавалі гэтых самых палякаў хаваць. Аналогія з бальшавікамі працуе ва ўсіх аспектах. До 2014-го ніхто, крім гойличан, не знав про УПА. Так, я знаю про Ющенка і його дії щодо цього, але навіть тоді це була маргінальщина. Я до недавнього часу менавіта так і контрив, блядь, усе тейки полякаў, кажучы, што калі, карацей, украінцы вывешваюць масава чырвона-чорны сцяг, гэта азначае, што яны, гэта ў іх, карацей, рэжым дзеяння пераключаецца. Вось калі Украіна мірная, карацей, яна існуе ў рэжыме жоўта-блакітная. А калі ваюе, у яе, карацей, гэта не змена персонажа, гэта як у шматлікіх гульнях ёсць ярасць, карацей, якую ты накапліваеш.
І калі яна дасягае максімальнага ўзроўню, ты можаш націснуць кнопачку, у якой у цябе якая цябе пераводзіць у рэжым там, не ведаю, запаволенага дзеяння, калі ты перасоўваешся з хуткасцю гуку і пачынаеш проста цэлымі пашкамі сваіх ворагаў хуярыць якім-небудзь ножом ці метальнай зброяй. Вось так жа украінцы нібыта ўспрымаюць свой чырвона-чорны сцяг, што гэта сцяг такога вайсковага рэжыму дзеяння украінцаў. Я гэта так палякам звычайна тлумачыў, і што яны ў першую чаргу сцяг УПА асацыююць з антысавецкай дзейнасцю гэтых самых упашнікаў. Рабіў я гэта да нядаўняга часу. Больш такой хуйнёй займацца не планую, і ганьбіцца перад палякамі. Таму што вы, блядь, сваёй рэакцыі ў інтэрнэтах паказалі, што насамрэч гаворка ішла пра антыпальшчызну. Вы ўсё яшчэ, блядь, жывяце з бальшавіцкай версіі гісторыі ў галаве, дзе палякі гэта такія паны, якія вас прыгняталі некалькі тысячагоддзяў. І вы, вось у 20-м стагоддзі, вырашылі досыць цярпення і вырашылі ўсіх гэтых паноў перахуярыць, каб пабудаваць справядлівае новае грамадства. А ў гэтых сацыяльных пераменах усе метады харашы. Пакрыўджаныя ў гэтай сітуацыі вы, таму што палякі ніколі не будуць распавядаць, што іх гістарычна хтосьці пакрыўдзіў, блядь. Што іх прыгняталі ўсю гісторыю сраныя ўкраінцы, і мы іх праз гэта хейцім. Ну ніхуя ж падобнага абсалютна. У польскай, блядь, гістарыяграфіі і публічнай дыскусіі існуе велізарны рух, які лічаць, што у Рэчы Паспалітай двух народаў трэцім народам павінны былі быць казакі. Тым часам украінцы: блядь, гэтыя палякі, яны як русакі, яны імперыялісты і шавіністы, і ўсю гісторыю яны думалі толькі аб адным: як захапіць нашы рэсурсы, блядь. Нічога не нагадвае, праўда? Адзін народ. Што тут яшчэ можна дадаць? Я спадзяюся, што мой аповед не гучаў для вас занадта сумбурным ці запаволеным. Я сябе не вельмі добра адчуваю праз гэтую спякоту. Спадзяюся, што прынамсі да некаторых украінскіх галовушкаў мне ўдалося дагрукацца. Ой, блядь. Ёбаные хахлы. Так, і рэзанінне на Палескай імперыі. Цікава, што УПА Бульбы Бараўца Поліска Січ, які засудзіў рэзаніны, не ўзгадваецца ні адным з бакоў. Тым часам УПА Бандеры і Шухевіча вучацца ў школах як гераічныя адзінкі. Я не гісторык, я не паглыбляўся ў тэму Бульбы Бараўца, але калі гэта нейкі тэйк, які мог бы задэфаць прынамсі некаторую частку УПА і адпаведна некаторую частку памяці пра гэтую арганізацыю, то я павінен быў у першую чаргу пачуць такі тэйк ад саміх украінцаў. Ад украінцаў я чую толькі пра ахуеўшых палякаў, якія павінны нам дзякаваць за тое, што мы за іх змагаемся з рашкай. Просто, блядь, увесь інтэрнэт запоўніўся хадзячымі стэрэатыпамі пра клятых хахлоў бандераўцаў. І вось да гэтага мы дайшлі ў 26-м годзе, што, блядь, руснявая прапаганда робіцца рэальнасцю. Пасля столькіх год пераканання, што палякаў, што міжнароднай супольнасці, у тым, што гэта абсалютна не мае ніякага дачынення да рэальнасці. Выходзяць украінцы і такія: а ведаеце, насамрэч,
насамрэч як бы гэта не настолькі далёка ад таго, што мы думаем і пра сябе і пра сваіх суседзяў. Неяк няёмка сапраўды. Мабыць, ім сказаць, што мы як бы хейцім палякаў і заўсёды хейцілі за тое, што яны пабудавалі паспяховы праект дзяржавы, а мы жывем, блядь, у скарумпаваным шытхоле на ўзбочы Еўропы. Не. Давайте будем далей рабіць выгляд, што гэтая прапаганда хвейкавая, пры гэтым прасоўваючы літаральна бандерызм на дзяржаўным ужо ўзроўні. Чому це важливо? Герої польської національної історіографії масово вбивали українців. Уже пояснив, у чим різниця. В цілому Польща не найпозитивніший персонаж для України, що стало причиною цих подій. ПС я не виправдовую. Ти будеш здивлений, але поляки так само лічать, що Польща гэта не найпазітыўнейшы персонаж для Украіны гістарычна. Праблема ў тым, што ва ўкраінскім дыскурсе адсутнічае, блядь, дыскурс нахуй у прынцыпе. Усе, вы разумееце, што гэта, блядь, як нахуй з феміністкамі, блядь, што ў іх галоўныя нахуй тэарэтыкі фемінізму гэта мужыкі. Ну, прынамсі, першапачатковыя. Так жа і тут, блядь, галоўнае, што пра польскія, што пра украінскія тэйкі нейкія адэкватныя. Яны існуюць выключна ў польскім дыскурсе, такім гісторыка-палітычным. І толькі, блядь, толькі палякі дэфуюць украінцаў па-сур'ёзнаму, вось правільна, як гэта трэба рабіць, каб у людзей узнікала ўражанне, што украінскі бок таксама мае нейкую рацыю ў гэтым пытанні, што ў іх няма як бы асаблівых прычынаў любіць, не ведаю, постаць пілсудскага гістарычную ці ў прынцыпе там міжваенную Польшчу. Усе гэтыя тэйкі яны існуюць выключна у польскім дыскурсе. Усё, што існуе ва ўкраінскім дыскурсе, гэта, блядь, зноў палякі, церабяць нашу ранку на анусе, колькі можна прыгнятаць, яны высыпалі нашы зерне, блядь, на дарогу, нахуй, мы ўсяго толькі хацелі знішчыць іхнюю эканоміку, блядь, сваімі таннымі прадуктамі, ну ёб вашу маць. Вось. Ну і да гэтага далучаюцца людзі, якія рэальна разабраліся ў тэме. Тыпу, я не ведаю, я калісьці бачыў ролик Фарыён, але я ведаю, што Фарыён гэта фрык узровень персонаж украінскай палітыкі. Так ці іначай. Ёсць шматлікія гістарычныя украінскія каналы, якія настаиваюць на тым, што валынская рызаніна не была рызанінай, што гэта трагедыя, таму што нібыта не было мэтанакіраванага знішчэння польскага насельніцтва. А яно, блядь, было. І фактычна такое адмаўленне генацыду з'яўляецца ягоным апраўданнем. Таму што тады заўсёды можна спаслацца на тое, што гэтыя хаатычныя дзеянні, яны там здзяйсняліся мясцовым сялянствам, як мне, блядь, у чаце учора пачалі пісаць. Што гэта просто, мясцовыя сяляне просто зводзілі рахункі, і ўсё. Ну так яны просто ўзялі і забілі нахуй 100 000 насельніцтва. Ну просто сусед суседа, як вы ведаеце. Грамадзянская вайна, хуё маё. Вось ад украінцаў можна пачуць толькі такое, что так мы забили и нам похуй, блядь. Живем. Поднялись. Живем, поднялись, живем. Я не ведаю, что за хуйня сегодня з интернетом отбывается. Добро, что я поспеваю зауважать, что у меня, блядь, клиент отключается. Напишите, ці мяне чуваць зараз.
стрим же ідзе, правильно? Живем, добра. Добра, дякуй. На чым я спыніўся-то? Што апошняе вы пачулі ад мяне? Нагадайце, калі ласка. Від українців можна почути тільки таке. А, что украинцы забили поляков и им срать. Блять, а что конкретно я хотел еще додать? А, я пачаў казаць про тое, што украінскія нахуй тэйкі на дзяржаўным узроўні, гэта калі у Львоў прыязджае польскі дэпутат Славомір Мэнсон, і як бы вы да яго не ставіліся, гэта, блядь, афіцыйны прадстаўнік, ёпта, польскай дзяржавы, які валодае недатыкальнасцю як дэпутат. Што калі ён прыязджае ў Львоў, каб паказаць, што, на жаль, ва ўкраіне ўсё яшчэ існуе культ Бандеры, якому стаяць помнікі, і што цікавей, што на польскія грошы, блядь, там літаральная шыльда, блядь, вісіць, аднаўляецца за грошы, пералічаныя, блядь, польскай дзяржавай, што за польскія грошы адбываецца рэстаўрацыя музея Шухевіча. І потым, блядь, мэр Львова піша, блядь, піша зварот, нахуй, да Славоміра Мэнсона, пагражаючы яму забіццём, блядь, як і рабілі украінскія нацыяналісты ў міжваеннай Польшчы. Вось гэта тыя тэйкі, якія можна рэальна пачуць ад украінскіх дзяржаўных прадстаўнікоў. Вот. То бок літаральна нігераў дэфуюць толькі белыя. Калі слова даеш нігерам, яны кажуць: блядь, так у нас ідэя простая, блядь. Бачыш бура, забіваеш бура, забій бура, блядь. Ух, сука. Гэта калі што адсылка зараз на інтэрв'ю. Здаецца, гэта сучасны ўсё яшчэ лідар паўднёва-афрыканскай рэспублікі, які ў інтэрв'ю сказаў, што ён не заклікае забіваць белае насельніцтва. Прынамсі, пакуль што. Так, і калі журналіст яму сказаў, што, ну, ведаеце, гэта можа ўспрымацца ў цывілізаваным грамадстве неяк, ну, неяк негатыўна, тыпу, вы кажаце, што патэнцыйна дапускаеце генацыд на сваёй тэрыторыі белых людзей, і адказам чалавека ў чорным было край, бэйбі, край. Ну, гэта просто вось толькі ўключыць, блядь, гэтую песенку, нахуй, з рылсоў у інстаграме. Нігер, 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 нігер. І вось просто дзве карцінкі павінны быць побач, блядь, украінец са сцягам ука і нігер, блядь, з паўднёва-афрыканскай рэспублікі, у якіх літаральна тэйкі аднаго ж і таго ж узроўню. Хаця ў нігера нават больш прычынаў ненавідзець белых ёсць. Нігеры хаця б самі не белыя. А тут, блядь, два ўсходнееўрапейскіх народы, блізкія генетычна. Бля, ебать вы тут насрали. Гэта я чытаў. Гэта я таксама чытаў. Снайдер писал, что Польша после войны собиралась депортировать украинцев и белорусов со своих территорий, и та же АК поддерживала это. Официальная Украина не оправдывает волынскую резню.
Афіцыйная Украіна адмаўляе, што гэта быў генацыд. І надае сваім адзінкам, блядь, імя УПА. Асноўнае, што зрабіла УПА, гэта валынская рызаніна. Па-мойму, да маёй аргументацыі не падкапаешся. Тэкс. Гэта як паставіць помнік Сталіну і сказаць: вось мы паставілі гэты помнік Сталіну не за тое, што ён захуярыў, блядь, нашу інтэлігенцыю і адправіў нас працаваць у калхозы за капейкі, блядь, і есці нахуй ёбаныя гэтыя, як абоі па-беларуску, шпалеры, тапеты. Ну, тапеты гэта па-польску. Вараныя. Не, мы яму ставім помнік за тое, што ён перамог у Велікай Отечественнай. Ну, вы не знаходзіце, што гэта хуйня, блядь, ёбаная, што гэтым тэйкам можна падцерціся, блядь. Што калі вы ставіце помнік нейкаму персанажу гістарычнаму ці нейкай арганізацыі, вы ставіце помнік ідэі, якая павінна гэтую самую ідэю трансляваць для наступных пакаленняў. Гэта такая заля славы ствараецца, пантэон герояў твайго нацыянальнага міту. І калі адным з герояў, блядь, твайго міту з'яўляецца арганізацыя, якая займалася генацыдам, то узнікаюць пытанні, блядь, да такой дзяржавы. Што за праект яна будуе? І галоўнае, нахуя мы, блядь, плоцім у гэты праект свае грошы, інвестуем. Вось, а то, што там пляны нейкія былі, мне паебаць абсалютна. Давайте глядзець на рэальныя лічбы і рэальныя дзеянні. Никто не собирается в Польше сносить Дмовского и прочих людей. Блять, Дмовский не з'яўляўся ідэалагічным, я не ведаю, ён не з'яўляўся аўтарам этнічных чыстак украінскіх. Дмоўскі, ён не з'яўляецца ідэйным аўтарам генацыду. Дмоўскі гэта просто такі быў дыпламат польскі з досыць абмежаваным уплывам на польскую дзяржаву. Так, ён з'яўляецца адным з айцоў-заснавальнікаў Польшчы, але нічога падобнага на тое, што рабілі Бандера і Шухевіч, за Дмоўскім не заўважана. Абсалютна. Так, можна мець розныя прэтэнзіі што да Дмоўскага, што да Пілсудскага, у прынцыпе, да такога фармавання, як міжваенная Польшча. Але гэта не ідзе абсалютна ніякае параўнанне ў тым, што зрабілі упашнікі на Валыні. Калі палякі пачалі генацыд украінцаў у міжваенны перыяд, я б яшчэ мог неяк з разуменнем падысці да дзеянняў УПА, але ж гэтага не было. Не было генацыду украінцаў. То бок, зноў ж такі, ты хочаш правесці паралелі, якія нахуй не праводзяцца, таму што ты ніхуя не ведаеш. Ты думаеш, ты вось як тыповы украінец, ты думаеш, што вось ёсць проста літаральна адпаведнікі. Вось як у нас ёсць УПА, у палякаў ёсць армія краёвая. Ну гэта ж арганізацыі, якія дзейнічалі ў перыяд Другой сусветнай вайны. Ну гэта ж хутчэй за ўсё адна і тая ж хуета. Правільна, правільна. Ну хто там? У нас там Шухевіч, Бандера, у іх Дмоўскі, Пілсудскі. Ну гэта ж адна і тая ж паебота. Давайте просто прыраўняем гэтых асобаў, а потым пачнем хейціць палякаў за тое, што яны ствараюць іхнія культы. Ну, не, ну, ведаеш, для украінскай аўдыторыі гэта спрацуе, таму што вы ніхуя не ведаеце, блядь, уласнай гісторыі. Але, ну, не трэба здзіўляцца, што палякі, калі чуюць падобныя тэйкі, яны проста жагнаюцца і не хочуць ніколі больш ніводнай златулкі на ваш палітычны праект змарнаваць. Тобі ще треба було згадати про те, що УПА змушували вбивати поляків, родичів, матерів, дітей, синів, дочок. Про це Семашки писали батько та донька, якщо цікаво. Я гэта ведаю, так.
яны змушалі у тым ліку мясцовае сялянскае насельніцтва да таго, каб забіваць сваіх сваякоў, таму што ну чаму, напрыклад, дарэчы, яшчэ адзін цікавы тэйк, блядь, ад украінскага боку, які можна пачуць. Вось мы захуярылі палякаў так на Валыні. А што палякі там рабілі, блядь, увесь гэты час, а? Шах і мат, ёпта. Оккупанты, блядь. Что поляки рабілі-то на Волыне? Откуль поляки узяліся на Волыне? Откуль, блядь? Это ўсё оккупация, ёпта, блядь. Так. Забываецца, што як бы мало таго, што гэтыя тэрыторыі існавалі ў рамках адной дзяржавы на працягу шмат стагоддзяў, і потым, зноў ж такі, у рамках адной дзяржавы, хаця там, ну, у 19-м я ўжо не шару, як там канкрэтна была Волынь падзеленая паміж расійскай імперыяй, аўстра-венгерскай, вугорскай імперыяй і там, не ведаю, якім-небудзь каралёўствам кракаўскім. Ці як гэтая хуйня называлася. Тут ужо мае кампетэнцыі ўсё, але ніякіх межаў паміж Польшчай умоўнай і Украінай рэальных не існавала, таму насельніцтва яно просто туды-сюды вандравала, і так ужо атрымалася, што палякі размнажаліся эфектыўней мігравалі на ўсход, займаючы там новыя тэрыторыі. Зноў ж такі, мы гаворым зараз пра сялянскае насельніцтва. І ствараліся шматлікія шлюбы паміж палякамі і украінцамі. Сёння можна пабачыць дакументалкі, дзе людзі украінамоўныя, яшчэ якія памятаюць тыя часы, распавядаюць пра жахлівасць моманту, што літаральна людзі забівалі сваіх бацькоў, забівалі сваіх дзяцей, таму што яны належалі вось да нібыта да іншай народнасці, але па сутнасці гэта былі сем'і, гэта была ўсё адна сям'я. Народы, зноў ж такі, яны адрозніваліся па мове, па рэлігіі, якую яны вызнавалі, ды і ўсё, калі, ну, па-сур'ёзнаму. Палякі на Валыні жылі стагоддзямі, украінцы на Валыні жылі стагоддзямі. Няма нічога, і мяжы там не існавала, блядь, ніхуя. Няма нічога дзіўнага ў тым, што на гэтай тэрыторыі не існавала нейкага монаэтнічнага насельніцтва. Гэта толькі нацыяналістам хочацца зрабіць крынжовыя монаэтнічныя дзяржавы, якія будуць вось просто, блядь, мяжа будзе пролягаць нахуй, нейкая выдуманая просто з ніхуя паміж народамі, якія цэлыя стагоддзі існуюць разам і ніхуя адзін ад аднога не адрозніваюцца. Зноў ж такі, мы зараз пра сялянскае, блядь, насельніцтва. Якая сур'ёзная розніца ёсць паміж украінскім хлопам і украінскім мужиком і польскім хлопам? Да, блядь, ніякай нахуй. Але нам вельмі важна падзяліцца нахуй па гэтых выдуманых этнічных крытэрыях і пачаць адзін аднога хуярыць. Каб збудаваць монаэтнічную дзяржаву. Нахуя? Ну, просто нам падабаецца такая ідэя. Мы ёбаныя левакі. Гэтым засраная галава у любога нацыяналіста насамрэч. Первый выпуск «Мышей Польска» вышел 20 марта 1941 года в Лондоне. Журнал был основан как орган национальной партии. Что, блядь, за национальная партия? Его инициатором был профессор Владислав Фалькерский, возглавивший редакционный комитет. Дякую, блядь, мистер чат-ГПТ. Усё яшчэ не разумею, блядь, нахуя ты копіпасціш інфу з Вікіпедыі. І што ты спрабуеш да мяне гэтым данесці? Даты вось гэтай 20 сакавіка 41 года
Ну зноў ж такі гэта просто нейкая газета нейкай, блядь, нацыянальнай партыі. Ну і што гэта павінна даводзіць? Бульба-боровец толькі, что нам цікавы, а хихлам похуем. Ну, походу. Во время сталинского периода в Польше «Мысль польска» был в списке запрещенных цензурой журналов. До польского октября 1956 года за владение и чтение журналов... Я не разумею, нахуя я гэта читаю. Иди нахуй. Ну, без негативу, але ты просто копіпастиш нейкую хуйню, блядь, рандомную. Да, добре, що поляки не відчувають себе покривдженими. Добре, що вони ніколи не говорять про німців, русню, шведів, ікслів, які їх вбивали. Вічна жертва. Що, блядь? Не, ну... Про немцаў там літаральна стаіць пытанне рэпарацыяў. Таму што камуністычны польскі ўрад ён ад рэпарацыяў адмовіўся на карысць нібыта рэпарацыям савецкім, якіх там было хуй да ніхуя. Дарэчы, цікавы зноў ж такі факт, што метро ў Польшчы, у Варшаве было збудаванае, блядь, толькі ў 90-х гадах. Ужо пасля змены палітычнага ладу. То бок саўкі яны настолькі мала спансавалі Польшчу, што яны нават метро не збудавалі ў сталіцы. А ў якім-небудзь Кіеве, там Менску, ці вось у Словаччыне, якая там сталіца Словаччыны, там, па-мойму, таксама метро збудавалі яшчэ саветы, яны шмат інвеставалі ў гэтыя краіны. А Польшча просто ў руінах, блядь, ляжала. Вы калі паглядзіце якія-небудзь аішныя ролики, а можна нават не аішныя, просто, ну, аішныя цікавей, таму што там у колеру ўсё показана. Як выглядалі польскія гарады, асабліва вось які-небудзь Кракаў, як ён выглядаў у часы Польскай Народнай Рэспублікі. І потым паглядзець, як ён выглядае зараз. Гэта просто, блядь, адно вялікае гетта. Таму так, палякі яны хочуць атрымаць рэпарацыі, таму што людзі, якія ад іх адмовіліся, не маюць ніякага дачынення да сапраўднага польскага ўраду. Вось. А пра шведаў, блядь, у прынцыпе ніколі ад палякаў не чуў, каб у іх былі нейкія прэтэнзіі. Ну гэта калі твоё паведамленне насіла іранічны характар, мабыць, я тут штосьці ў яго сам учытаў, але, па-мойму, ну, калі мы не кажам пра нейкія гістарычныя лекцыі, дзе проста па фактах распавядаецца пра, напрыклад, шведскі потоп, то, ну, у палякаў няма літаральна аніякага рэсентыменту да шведаў. Адзіная нацыя, вось па маім досведзе, да якой палякі рэальна маюць рэсентымент, гэта нацыя Ізраілю. Вось больш да нікога ніколі не сустракаў. Я насамрэч падумваю аб тым, каб забараніць слова рэсентымент на сваіх стрымах. Таму што людзі, якія ім карыстаюцца, ніколі, блядь, не разумеюць, што гэта такое. І любое негатыўнае стаўленне яны інтэрпрэтуюць як рэсентымент, то бок як зайздрасць, як крыўду пароджаную зайздрасцю, якой з'яўляецца рэсентымент. Палякі яны не зайздросцяць русне, яны не зайздросцяць немцам, шведам, украінцам. У іх проста ёсць свае рахункі з гэтымі нацыямі. А украінцы яны менавіта што зайздросцяць, таму што Польшча гэта паспяховая, у тым ліку эканамічна краіна, а Украіна гэта залупа свету, дзе ўсе грошы знікаюць як у чорнай дзірцы, у якой зараз вядуцца нейкія размовы пра тое, як нам адбудоўваць нашу пасляваенную Украіну, пры тым, што, блядь, узровень карупцыі ва Ўкраіне такі, што любая краіна, любая дзяржава, якая вырашыць інвеставаць у пасляваенную Украіну, проста заплоціць дохуя грошай
і не атрымае ніхуя з гэтага. Ёй або прыйдзецца плаціць, ёй спачатку прыйдзецца плаціць гэтыя лапувкі, я гэта не веду па-беларуску, па-украінску, даваць на лапу украінскім чыноўнікам, а потым, калі скончыцца там, не ведаю, грошы, калі скончыцца жаданне даваць на лапу, гэтае прадпрыемства просто закрыюць. Там вось у Львове нядаўна падобны інцыдэнт узнік, калі польская фірма выйграла некалькі судоў украінскіх, і пры гэтым яе ўсё роўна накуканілі. Таму што ва ўкраіне не працуе закон, і ніводная краіна не будзе інвеставаць ва ўкраінскую эканоміку, таму што яна нестабільная, у ёй не працуе інстытут прыватнай уласнасці. Не праведзеная была нармальная рыначная рэформа. Ну, это просто fail state. Калі што, я і Беларусь лічу fail state-ам. Вось. Зварот да ўсіх каментатараў, якія пазней будуць плакаць мне ў чаце там, ці вось на Ютубе, ці ў Тэлеграме. Я Беларусь таксама лічу fail state-ам. Польшча гэта паспяховы праект. Гэта, калі мы паглядзім на ўсходнееўрапейскія краіны, то гэта топ of the top. Адзіная краіна, якая набліжаецца да гэтага ўзроўню, гэта Чэхія. Але там, у прынцыпе, прасцей рэформы праводзіць, там прасцей такую унутры дзяржаўную камунікацыю здзейсняць, таму што народ там каля 10 мільёнаў насельніцтва. Польшча гэта 40 мільёнаў чалавек. Вітаю, Маргінес, прывітанне. Які палажняк па польска-украінскай сварцы, мне трэба пачуць сваё меркаванне. Адматай стрым, я пізжу ўжо на гэтую тэму прыкладна гадзіну. Позже, я не буду чытаць, нахуя ты гэта капіпасціш? Пілсудскі база, про панів і всяку таку історичну фігню, там дійсно так і було, як там домовилися з козаками, чи може вони штовхали їм у Москву? Що таке штовхали? Штовхали їм у Москву. Я не зразумеў. Можаш перафармуляваць? Калі ласка, гэта асобным хайлайтам зрабіце без кантэксту. Так, рабіце хайлайты. Так, у поляків є дискурс, а у нас немає, бо у них здорове, мирне суспільство. Ти блитаєш причину з виніком. У нас цього немає і ніхто не знає, коли буде, тому рівності тут немає і бути не може. Так. Роўнасці тут немає, ці яна можа быць, хуй ведае. Не тое, каб я лічыў украінскі народ настолькі моцна адрозным ад польскага. Прынамсі, можна паспрабаваць. Пакуль што нават спробаў не відаць. Проста беспрасветная задніца. Ніводная краіна не будавалася на такой аснове, што спачатку ў іх была моцная эканамічная база, а потым яны развівалі нейкія ахуенныя культурныя стасункі. То бок Польшча у канцы 80-х, пачатку 90-х была краінай значна бяднейшай за Украіну. Але дзякуючы таму, што палякі гэта талковыя людзі, якія ведалі, на што трэба абапірацца, у якіх былі каштоўнасці, якія мелі ўсведамленне аб тым, што палякі, як народ, мае нейкі агульны гістарычны лёс і што ён павінен ісці ў досыць канкрэтным накірунку, яны праз 30 год адбудавалі эканоміку, якая сёння пачынае канкураваць з Вялікабрытаніяй.
Ва ўкраінцаў нічога падобнага не было. І яны проста на працягу 30 год займаліся ўнутранымі склокамі. Ну, хто ж вам доктар, ёпта? Мірнае суспільства з'яўляецца тады, калі суспільства, блядь, ідэалагічна правільна накачанае. Выбачайце, дайце мне адпачыць і кока-колы напіцца. Блять, сука, блять. Выбачайце, я просто у сваім халадзільніку. Блять, як бы пожартаваць-то? Я ў сваім халадзільніку просто схаваў труп аднаго з тых людзей, якія ставілі мне эмодзі блазнаў у тэлеграме. Таму дастаць бутэльку кока-колы было ў некаторай ступені складана. Ох, пиздец, я не ведаю, які зараз тэмпературны паказчык у Кракаве-то, ёпта. Я абцякаю, я вось сяджу, просто рэальна абцякаю. Пры тым, што мяне нават не абасралі ў дыскусіі, я сяджу, блядь, і абцякаю. 27 градусаў, але мне здаецца, у маім пакоі ўсе 30, а то і больш. Я просто пасля стрыму адразу мыцца пайду. Паглядзіце на гэта. Пиздец. Так. Від українців можна почути. Так що там з Зяноном? Буде ён вибачатися за наезд на заяву Зелебобы? А за что выбачаться-то? Зелебоба, ён просто авантурыст. Это найлепшае слово хіба для того, каб папісаць ягоную стратэгію у замежных стасунках, таму што ён літаральна прэ просто напралом, пакуль вось не натыкнецца на тую самую цвёрдую сценку. І да гэтай пары яму шанцавала з дэмакратамі ў ЗША, з заходнееўрапейскімі анушнымі палітыкамі мяккімі, менеджерамі. А цяпер ён сустрэўся з палітыкамі па тыпу Наўроцкага, па тыпу Трампа, якія паставілі, ну, Трамп, канешне, пасмактаў у выніку. Спадзяемся, што Наўроцкі ён з іншага матэрыялу зроблены, больш трывалага. Але свайго часу Трамп таксама паставіў Зяленскага на месца. Хаця Зяленскі просто прыязджаў, што да ЗША, што да Наўроцкага, каб бібу сваю на стол вываліць і вось сказаць «дай». Прыцягнуць руку, якая гаўном абмазаная, і сказаць «дай». І тое ж самае ў стасунку там да гэтых ягоных ультыматумаў Лукашэнцы, каб ён ліквідаваў гэтыя рэбы, ці як іх назваць, на мяжы, якія карэктуюць палёт расійскіх ракетаў. Гэта ўсё літаральна магло прывесці да таго, што Беларусь зноў наваднілася б расійскімі войскамі, якія прыйшлі пратаваць братнюю Беларусь ад злых украінскіх нацыяналістаў, ад гэтых бандераўцаў. Паглядзіце, блядь, яны ж, вось нават палякі кажуць, што яны нацысты цяпер. Гэта спрацавала нібыта па інфе, якую я бачу ў чаце, а магло не спрацаваць. А магчыма, мы яшчэ пабачым доўгатэрміновыя вынікі гэтай падзеі, таму што ну як Лукашенко будзе тлумачыцца-то перад Пуцінам? Мяне Зяленскі папрасіў выключыць твае рэбы, я іх выключыў, просто вось так без боя здаўся. Пасля гэтага, мне здаецца, Лукашенко просто
на бабарыку, карацей, памяняюць. Блядь, мы сёння павінны былі глядзець відосы з бабарыкай, а я ўвесь стрым чытаю чат. Давайте я прабягуся па вашых тегах, мабыць. Напишите ў чаце, вы хочаце, каб я чат чытаў далей ці відос глядзець. Просто відосы заплацілі, тыпу, за яго. Трэба глядзець. Японцы дагэтуль не вызналі нанкінскую рызаніну, дэатрат 731, чым Украіна горш. Я не ведаю. Гэта просто краіна нейкая на другім канцы свету, мне паебаць. Такс. Больш тут нічога не было такога. Давайте хутенька пробяжымся. Мабыць, хаця б пачнем глядзець відос. Так. Чаму Наўроцкі ці іншыя пісаўцы раней казалі, што украінцы могуць выбіраць сабе герояў, а цяпер рэзка пераабуліся. Хацелася б канкрэтныя цытаты. Наўроцкага цытату там проста выдралі з кантэксту. Украінцы могуць сабе абіраць герояў якіх заўгодна, гэта праўда. Гэта іхняе права. І права палякаў паслаць украінцаў пасля гэтага нахуй. Калі коротка. Украіна пасуе нам як 7-я вобласць нашага Бульбастана. Не, лепей проста ім Палессе аддаць. Мазыш, выдаю табе медаль транспаляка. Дзякуй, гэта насамрэч гонар для любога беларусіна. 7-я вобласць гэта Смаленская. Так, Смаленск гэта 88-я вобласць. Фрэн хоча стаць дэпутатам Смаленскай народнай рэспублікі. Як Мазыч ставіцца да яго палітычных амбіцыяў. Станоўча. Шпалеры, дзякуй, так, гэта абоі ці тапеты. Пілсудський поїхав на Донбас, то бок санації і пацифікації не було, ЛЛ. Де я такое сказав? Пацифікація – это міф Бандери. Знову ж таки, я не пам'ятаю, каб я падобныя тэйкі агучваў. Пацифікацыя – гэта не геноцид, калі што. Мабыць, там можна можна пацифікацыю разглядаць як геноцидарныя практыкі, тыпу там, не ведаю, абмежаванне выкарыстання украінскай мовы якой-небудзь, там, абмежаванне ў правах, але гэта не геноцид. Вось, а калі вы, у прыклад, пачнеце прыводзіць мне, што там знішчаліся праваслаўныя цэрквы, то гэтыя самыя праваслаўныя цэрквы, яны знішчаліся і ў Польшчы таксама. Вось у Варшаве, напрыклад, вельмі вялікі храм быў проста падорваны, таму што праваслаўныя храмы ў Польшчы ўспрымаліся як элемент русіфікацыі. Адпаведна, яны перад тым, як знішчаць праваслаўныя храмы на тэрыторыі сённяшняй Украіны, спачатку раз'ебалі іх у сябе. Таму успрымаць гэта як акты геноциду досыць дзіўна, мне падаецца. Так, падчас санацыі і пацифікацыі забівалі людзей тысячамі віламі. Пакажы мне вось гэтых людзей, якіх падчас санацыі і пацифікацыі забівалі тысячамі. Вось менавіта ў міжваеннай Польшчы. Усадніцтво never happened. Усадніцтва гэта проста з'ява, калі палякам давалі льготы на куплю зямлі на Украіне. Якім чынам гэта геноцид? Мы гаворым зараз у катэгорыях, блядь, сотні тысячаў, ну окей, допустим, десяткаў тысячаў польскага мірняку, якія былі захуяраныя украінскімі нацыяналістамі. Вы мне прыводзіце ў прыклад нейкую пацифікацыю, блядь, асадніцтва, вы шо ёбнутыя? Вы ебанутыя, блядь. Вы літаральна выступаеце халопамі-бальшавікамі, якія хочуць знішчаць пана за тое, што тысячу год іх хуярыў плёткай і прымушаў працаваць плугам. З плугам. Полонізацыя ложь. Ну, значная частка
міту пра паланізацыю гэта проста копіум, таму што, скажам, у першай Рэчы Паспалітай паланізацыя гэта была літаральна проста культурная экспансія, якую прымалі самі русіны так званыя і ліцвіны. Яны самі паланізаваліся і вінаватыя ў гэтым таксама самі. Калі мы разглядаем паланізацыю як у прынцыпе нешта дрэннае, я не разглядаю, але вы можаце, я вам не забараняю. Різня на варыському перевалі ніколи не було. Гэта вось якая дата гэтай різаніны на Верыському перевалі. Більшість осадників були військові, але то вже інша історія. Да похуй, гэта іншая гісторыя, таму што у выніку асадніцтва не было захуярана 100К мясцовага цывільнага насельніцтва Украіны. Дык на які хуй трэба было зачыняць цэрквы і рабіць пацыфікацыю. Гэта ўспрымалася як сімвол русні. Так у тым, што, маўляў, палякі украінцам нічога не зрабілі. У мяне не было такога тэйку. Я літаральна, блядь, распавядаў пра злачынствы АК. Што яны ў рамках помсты таксама забілі да 15К украінскага насельніцтва. Я пра гэта сказаў прама. Вы мне, блядь, прыводзіце нейкую хуйню, блядь, у прыклад. Я ўжо ўзгадаў пра этнічныя чысткі з боку АК. Праблема ў тым, што гэта не генацыд. Таму што этнічныя чысткі з боку АК насілі хаатычны, неспланаваны характар. Я стаміўся паўтарацца, таму проста пераглядзіце ў запісе. Відавочна, іх нельга параўнаць з Валынню, ну як бы так. Ну не, камон, поляки туди цільово завозили своє населення, роздаючи землі та пільги. Я не виправдовую різню, але не треба робити вигляд, що не було дискримінації всього цього. Була дискримінація, але поляки жили на Волині стагоддзямі. Тейк быў у гэтым. Украінцы здзіўляюцца, што поляки забылі на Волыні. Поляки, блядь, жили там заўсёды просто. Бандера і Пілсудський обоє перед смертю сказали одне: «Аллах – істинний Бог, іншаллах». Гэта таксама трэба выразаць без кантэксту. В Братыславе є метро, нахуя? Ну, сталіца, тыпу. Я не ебу, насамрэч, ці ёсць у іх метро. Я просто ведаю, што дохуя грошай у Словаччыну было уліта саўкамі, і ўся іхняя прамысловасць на гэтым трымалася, а магчыма і зараз трымаецца. Дык адбудавалі за грошы ЕС, вось табе і рэпутацыі, дурны ці што? Так, адбудавалі за грошы ЕС, толькі чамусьці, блядь, грошы ЕС атрымлівала і Польшча, блядь, якая-небудзь Грэцыя ці іншая залупа, блядь, паўднёваеўрапейская, але эканоміка паспяховая вось толькі ў Польшчы. Як жа так атрымліваецца? Калі справа была ўся ў рэпарацыях, блядь, ад еўразвязу. Ці пра што гэта? Ці гэта аргумент пра рэпарацыі, блядь, ад Нямецчыны? Ну, зноў ж такі, гэтыя самыя грошы атрымлівала не толькі Польшча, але, скажам, і Грэцыя. І шмат іншых бяднейшых краінаў. Чэхія, хутчэй за ўсё, атрымлівае, краіны Балты. Ну, окей, краіны Балты і Чэхія, там можна яшчэ разважаць пра рэпарацыі, але Грэцыя, паўднёваеўрапейскія краіны. Просто вы карыстаецеся тэрмінамі, значэнне якіх нават прыблізна не разумееце і ніколі не спрабавалі хаця б, ну, некалькі секунд падумаць над тым, што вы пізданулі ў чаце. Гэта не рэпарацыя. Гэта проста грошы, якія вылучаюцца любой неразвітай эканоміцы еўрапейскага звязу. В Братыславе немає метра, алло. Окей. Ну, тады там, не ведаю. Прыклады Менску, Киеву, все яшчэ застаюцца.
Таму што ў Менску і Кіеве, здаецца, у 50-х ужо існавала метро. Прынамсі, першыя станцыі. Ну, мені поляки, які зі мною навчались, казали, що Галичина завжди була польською, і поляки захищали ці землі від орд хохлів. Ну, до речі, Львов літерально поляки боронили ад хохлів, так, было такое. І їм гэта ўдалося нават. Не, ну ты таксама ўжо перагібаеш, у Украіны вялікі патэнцыял для інвестыцыяў. Украина гэта вялікая чорная дзірка фінансавая. Я не буду далей развіваць гэтую думку, я ўжо патлумачыў. Якщо Безилевич не стане прэзідэнтам Украіны, то все Украіны не будзе. Ну, таму яго і мобнулі, ведаеш, каб гэтага не адбылося. Хаця я Базілевічу хачу, вось, для хайлайту, калі хтосьці будзе рабіць хайлайт, Базілевічу жадаю поспехаў і галоўнае застацца жывым. Вось вайсковых поспехаў, калі яго сапраўды мабілізавалі і сапраўды ён паедзе на фронт, выключна вайсковых поспехаў пры максімальнай бяспецы. Вось жадаю табе проста, Базілевіч, ну, захаваць жыццё. Усяго найлепшага, насамрэч. Гэта вельмі сумна. Я, калі што, шаноўнае гаспадарства, ведаеце, пасля таго, як я прыкладна 2 гадзіны абсіраў Украіну, украінскі нацыянальны міт, украінскую дзяржаву, я, магчыма, заслужыў сабе месца на украінскім міратворцы побач з Радзівоном Батуліным і галоўным рэдактарам Еўрарадыё. Пасля гэтага я хачу вам сказаць, што так-то я праўкраінскі стрімер, так-то я за Украіну. Просто я за Украіну у канфлікце Рашкі, блядь, з Украінай. А ў канфлікце Польшчы з Украінай я за Польшчу. Вось. Тут трэба размяжоўваць гэтыя рэчы. Мав на увазі, що рівності у дискурсу бути не може через війну. До війни було дохуя часу. Ніякого дискурсу створено так само не було. Знайшов камавік, де ён у мяне заўсёды пры сабе. І адзін яшчэ запасны. Гумовы. Увесь такі, ведаеш, абвалочаны у бялковым крэатыне. Спецыяльна, каб лепей уваходзіў у рот. Японцы, гэта я чытаў, па-мойму, Зелібоба наўпрост ідыёт, які разрухоўвае на тое, што яму будуць цалаваць сраку, пакуль ён ваюе, бо ён проста не зацікаўлены ў тым, каб Украіна існавала як нармальная дзяржава. Гэта бачна за Ярмаком, тым жа самым, альбо Міндычам. Цалкам згодны, нават няма чаго дадаць. Так, цікава, а адкуль підарашка возьме войскі для таго, каб дапамагчы Беларусі? Да мобне проста. Просто мобікаў туды дашлі. Ім жа не трэба эфектыўна змагацца з украінцамі на беларускім фронце. Ім дастаткова зрабіць выгляд змагання, каб Украіна, напрыклад, пачала хуярыць па беларускай інфраструктуры. Я раю пачытаць тэкст, які Зянон Пазняк напісаў па тэме у ягоным тэлеграм-канале. Знайдзі, там больш-менш падрабязна разбіраюцца магчымыя сцэнары. Магчымыя сцэнары, вынікаючыя з атакі Украіны на расійскія сістэмы карэктыроўкі ракетных вось гэтых запускаў на тэрыторыі Беларусі. Хаця мне вось у чаце пішуць, што нібыта гэтая авантура Зяленскага спрацавала. Хуй ведае, гэта ўсё будзе змяняцца яшчэ ў бліжэйшыя дні, а магчыма і тыдні і месяцы. Пакуль што рана рабіць канкрэтныя нейкія высновы, што ўдалося Зяленскаму зрабіць, не ўдалося.
Трэба яшчэ пасачыць за сітуацыяй. Який сенс порівнювати Україну і Польщу, якщо у поляків ніколи не було проблем з самоідентифікацією? Ці процеси, які в Україні відбуваються зараз, поляки пройшли 100 років тому. Гэта... Я не згодны, але мне лянотна тлумачыць чаму. Гэта яшчэ на гадзіну будзе піздзежу. Все тому, що зеля євреї з усіма витікаючими, так, з усіма витикаючими вадкостями з тіла ягоної мамаші, блядь. Тому його і поляки не люблять. Калі б толькі яго запросив Фржина. Не ведаю, хто такі Фржину. Бабарыкам канчатак «М» у мужчыны, а параграф. А еда жанчына, мне похуй. Добре, закінчую срати в чат. Окей. То бок, відэа з Бабарыкай, гэта можа тычыцца там жонкі Бабарыка, мне похуй. Ніякага палесся как лам, толькі праз мой труп. Да калі ласка, блядь, можаш там у гэтых балотах і легче. Просто вось у навушниках уключай песні Дорошенко і иди забивать себе. Осуджаю суицид. Не закликаю, конечно, до ніяких реальных дзеянняў. Гэта ўсё я про не веду цивилизацию шостую. Нет, там ты сказал, что Польша, маўляў, не насрала Украине. Не, я сказал, что... Я не казал, что Польша не насрала Украине. Прынамсі, такіх фармулёвак я не памятаю. Відавочна, санацыя і пацыфікацыя не пасуе як адпаведнік валынскай масакры. Ну так, у гэтым і быў тэйк. А злачынствы з боку міжваеннай Польшчы ці арміі краёвай я ніколі не адмаўляў, і палякі, што характэрна, таксама. Різня на Варыцькому перевалі відбулась в березні 1939-го. Ну, гэта трэба канкрэтна глядзець, што гэта за різня такая. Разом з угорскую армією. Окей, ну я не шару. Магчыма, ты маеш рацыю. Але нешта мне падказвае, што гэтая рызаніна на Варыцкому перевале гэта як кейс з бурым, які забіў там каля 120 ці 150 беларусаў на Падляшшы. І гэта прыводзіцца як тыпу адпаведнік валынскай рызаніны. То бок зноў ж такі просто паглядзіце на лічбы. Але я пра рызаніну на Варыцкому перевале не ведаю нічога, прабач. Моя галава была занадта занятая апрацоўкай украінскіх тэйкаў пра тысячагадовы прыгнёт Панаме. Ты раней піздануў потым пра тое, што да валынскай масакры нічога не было. Блядь, што? Як ставішся да Рэмуальда Райса, красаўчык? Вось, я прадбачыў гэтае паведамленне. Адмоўна стаўлюся. Так, што думаеш наконт інцыдэнта з Лахвічам ды Батуліным Генай? Тлумачыў ужо сёння і на папярэдніх стрымах таксама тлумачыў. Паглядзі стрым, які называецца «Новы беларускі флешмоб». Там літаральна на самым пачатку я падрабязна усё расклаў па палішках. Ой, блядь. Ой, блядь. Ой, блядь. Ой, блядь. Ой, блядь. Ненавижу спякоту. А ў канфлікце Польшы і Германіі за Германію, таму што яна заходняй,
Блядь, гэта павінна быць байтам нейкім. Спадары украінцы ці беларусы, байцце актыўней і старанней неяк. Дзякуй за параду, ахаха, смаката. Так. Як думаеш, Тихановська шепнула з зелі, що треба хохлам ебати з Лукашенком? Я думал, ты, блядь, напишешь, что Тихановская. И что Тихановская, и она нашептала Зеленскому на вухо, как надать звание там ці імя герояў УПА элітнаму падроздзелу ўзброеных сілаў Украіны. Вось гэта было б сапраўды моцна з боку Ціханаўскай. Прынамсі, я б такога руху з ейнага боку не чакаў. Маргінез 10 гадзін п'е камавік, ды гучна смакуе. Да калі б камавік, гэта проста Кока-кола зеро. Камавіка сёння мы не пачастуем, мне здаецца. Так, зрабіце, калі ласка, хтосьці ў Менску метро з 1984-го. Каму ты пиздишь, блядь? Які нахуй, пачакай. Там же пасля вайны адразу яго пачалі будаваць. Ці я абасраўся? А, сапраўды, 1984. Окей, абасраўся. Насеренькаў трошечки. Пукнуў з падлівачкай. Гісторыя мінскага метрапалітэна пачынаецца ў канцы 60-х. Ага, то бок яго будаваць пачалі ў 60-х, а адчынілі толькі ў 84-м. Ну окей, так, сапраўды бахнуў з падлівай. Сапраўды пацякло па штаніне, хаця ў мяне нават не штаніны зараз, а шорты. Прызнаю, што з датамі я памыліўся, але так ці іначай пабудавалі, што ў Менску, што ў Кіеве метро яшчэ ў Савецкім Саюзе, а палякам удалося гэта зрабіць толькі ў 90-е. Пры тым, што насельніцтва ў Польшчы, у тым ліку ў Варшаве, значна большае, чым у Менску. Хаця, якое было насельніцтва ў Менску ў Саўку? Вось я зараз так падумаў. Магчыма, у Варшаве было і менш. Усё ж такі пасля Другой сусветнай, там, варшаўскага паўстання. Магчыма, Варшава сапраўды была больш раз'ёбаная. Ну, гэта трэба было б правяраць, а я займацца гэтым не стану, правільна. Пра польскі беларус так проста купіўся за шклянку колы. Навіны Беларусь сягоння. Папізді мне яшчэ тут. За шклянку бела колы. Не дай бог, не дай бог. Я той чалавек, які адрознівае смак Кока-колы ад смаку Пепсі-колы. І знаходжу Пепсі-колу смачнейшай. А бела кола гэта ссулі. Таму не абражайце мой густ, калі ласка, узгадваннем белаколы в суе. Вось, мы нарэшце дачыталі чат, ёпце. Так, давайте паглядзім. Давайте пачнем глядзець відэа. Нам паўгадзіны засталося пасядзець. У мяне больш часу з'явілася, канешне, у параўнанні з папярэднім тыднем, але ўсё яшчэ трэба рыхтавацца да абароны дыплому, таму давайте я пазачыняць эту залупу ўсю. 1000 укладак. Тарашківізатор, нахуя мне быў тарашківізатор, блядь. А, я ўзгадаў, я рабіў мем з Дарашенко, і мне трэба было на хуткую руку карацей. Так.
А мяне чуваць зараз? Мяне просто показвае, што залагаў стрым. Блять. Чуваць. А бачна, ці залагаў стрым? Потому что передо мной зараз страшная, блять. Мой ебальник просто на увесь экран растягнуты. Як это выглядае? Не, на стриме все нормально. А у мяне пиздец. Блять. Ну я ж видос не смогу вывести так. Цябе бачна видосу? Не, видосу не павінна быць. Видосу-то не павінна быць, гэта нормально. Я просто сябе хуёва бачу. О, уключыў карацей рэжым студыі. Буду праз рэжым студыі апераваць. Текст. Давайте, у нас тут был видосик, аккурат. Не, белакола выкарыстоўваецца ў турмах Беларусі, на яе садзяць. Ну, даверуся твайму досведу. На мікрасекунду было. Окей. Ну гэтая мікрасекунда яна прывяла до таго, што ў мяне OBS залагаў. Не. Ну, карацей. Відэа. У нас актуальная чарга другая. Так. Донат. Давайте проверим, ці былі донаты. Я вось увесь стрым сяджу без навушнікаў. Я нават не ведаю, ці яны былі. Не донат. Тут няма донатаў. Тут таксама няма донатаў. Ну і тут, здаецца, іх няма. Нагадваю, што можна донаціць праз Donation Alerts, праз Streamlabs, праз Tribute і турнікет. Турнікет, там у турнікеце можна крыпту донаціць. Праўда, я пакуль што не знайшоў часу, каб прыкруціць алерты да турнікету. Займуся гэтым пасля абароны дыплому. Вось я акурат пачынаў, здаецца, распавядаць пра дыплом, што я пакуль не магу на пастаянцы стрыміць, але калі ўсё будзе добра, то я летам, карацей, буду стрыміць проста як вар'ят. Разы по 4 на тыдзень по 6 гадзін. Вы ахуееце. Ось, але гэта калі ўсё складзецца, як мне трэба. Мас, як табе стрымы Ксюшенькі з Пятрухіным? Не глядзеў. Турнікет накладаецца на параненне. Ці нахуй. Вось у нас видосик. All pants must die. This is our 1 май. All pants must die. Дарэчы, пакуль 19 чалавек на стрыме, нагадваю подписываться і на гэты канал, і на Twitch, і на Кік. Я паспрабую ўсё ж такі Twitch і Кік неяк упісаць у сваю сетку стрымоў летніх, так каб асабліва вас яны не турбавалі, тых, хто хоча на Ютубе глядзець. Подписывайтеся там на телегу, на ўсю хуйню, спасылкі ў апісанні і на донаты таксама ў апісанні спасылкі. Вось, а у нас з вами відэа. Так, які тут павінен быць тайм-код? 4:46. 4:46. Добра.
Відэа з каналу Белсат Ньюс называется «Бабарыка». Бабарыка про сувязь з Расіяй, выборы 2020 і Лукашенко, сына Эдуарда у закладніках і Калеснікаву. Текс. Вы бачите відос? Мне, блядь, трэба правяраць цяпер усё пра стрым. Не, вы не бачыце ніхуя ж. Что за хуйня? Мабуть, ОБС вирішив послати мене нахуй. Мабуть, он крашнуўся просто ў пізду. Але пры гэтым нейкім чынам працуе. Бля, ну не ведаю, тады походу відос не паглядзім сёння. Я не буду перазапускаць. О, блядь. Ён вывеўся нахуй, ёпта. Окей, давайте паспрабуем паглядзець. Погнали. Напишите, калі будуць нейкія праблемы. Так, разумею, што паўгады, як вы знаходзіцеся на свабодзе, я глядзеў некалькі інтэрв'ю з вамі, у тым ліку з Ульянай Бабаед на Deutsche Welle, такая human гісторыя. Асуджаю бабаедства. Гэта неправільна. Пра вас. Як зараз праходзіць гэтая адаптацыя, жыццё вашае ў Нямецчыне, як вы адаптуецеся паводле нейкіх дзяржаўных праграмаў ці вучыце нямецкую мову? Ну, так, я ведаю ўжо адзін такі выраз па-нямецку. Слаба распаўсюджаны, канешне, але калісьці ў старадаўняй старажытнай Нямецчыне ім карысталіся пры вітанні. То же самое. То есть на сегодняшний день я прохожу путь беженца, то есть какого плана? Я ищу работу. Значит, к сожалению, не очень серьезно отношусь к изучению немецкого языка, потому что не хватает времени и, наверное, мотивации, потому что английский язык в Берлине точно спасает. У меня английский язык есть. Я, как я уже говорил, сейчас решаю вопрос о... А я забыл яшчэ сказать, ставим подобайки на трансляцию, потому что я гляджу, там зараз... Колькі? Три подобайки, блядь. Ставим подобайки, ёпта. Собственно, чем я буду заниматься в первую очередь для обеспечения собственной жизни, то есть чем я буду зарабатывать. Вот. Я очень надеюсь, вы уже вызначились с гэтым? Ну, будем говорить так, я понимаю свою востребованность, то есть на самом деле уже провели переговоры, и на сегодняшний день просто ищется вариант юридического оформления. Вот, как мы будем взаимодействовать, а заказчик на мои услуги уже есть. Цудоўна. Але вы не будете пакуль што казаць, чым конкретно вы будете заниматься? Нет, пока нет, потому что, ну, как я всегда говорю, что
як кажуть белорусы, там, не кажи гоп, пока не перескочил. Вот. И поэтому, ну вот, когда я уже этот вопрос решу, и когда у меня уже будет подписан контракт, и когда я уже понимаю как, то, безусловно, скрывать я этого не буду. Если это будет интересно, безусловно, расскажу. Спадар Віктар, што за гэтыя паўгады вам удалося пераасэнсаваць? Канешне ж, калі вернемся ў першую чаргу да вашага вызвалення, так і да самага тому моманту, калі вы далі Секунду, я зачыню на ўсялякі выпадак іншы браузер, таму што ў мяне пачынаюцца зноў нейкія лагі ебаныя. першае інтэрв'ю блогеру Золкіну ва ўкраіне, якое вызвала вялікі рэзананс перадусім адносна вашага адказу чый Крым. Вось ці вы тады чакалі, што будзе такая менавіта рэакцыя, і як потым гэта ўсё ўспрымалі? Вы знаете, я совершенно спокойно отношусь к любой реакции, которая вызывает интервью, мое в том числе, потому что Мне похуй. я считаю, что самое главное, что я всегда делал, это я делал искренне и говорил то, что я считал возможным и нужным в тот момент, когда я это говорю. Значит, на момент Так, сёння ў заўтрашні дзень после освобождения, значит, сказать что-то другое, чем то, что я говорил в 2020 году, было очень сложно. То есть фактически позиция человека, который 5 лет находится в изоляции, мало чем может измениться по сравнению с тем, который был... Так, Бабарыка, ён таксама ўсё жыццё знаходзіўся ў изоляцыі. Ён мне кагосьці нагадвае. В 2020 году. Собственно, она такая была. Такой был и ответ. Ён ўсё жыццё знаходзіўся ў изоляцыі і не ведаў, што Расія акупавала Крым. Он, по-моему, мало які быў да гэтага украінскай тэрыторыі. уже у кого остались сомнения относительно, значит, оценки, которые я сказал и событиям, и по войне, и событиям. Тым больш, што вы самі пакамунікавалі Я на тебе, как по войне. з прэзідэнтам Украіны. Но, да, безусловно, но давайте исходить из того, что, насколько я помню, интервью Золкина было до. Так, яно было крышачкою раней запісана, але вот, выпущена нет, пазней. ну, так, я поэтому и говорю, здесь же нужно четко выстраивать тайминг. Тым не менш, вось увесь гэты час, і пакуль вы знаходзіліся за кратамі, і калі толькі пачалі ісці на гэтыя выбары, быў заўсёды такі шлейф вас як прарасійскага кандыдату, там і шмат палітыкаў цяпер закідваюць. Што вы можаце адказаць на это ўсё? Да, собственно, ничего Да не мне могу похуй, сказать. Мне блядь. очень радостно то, что у меня тоже сегодня спросили вопрос, значит, а почему не меняется отношение к вам со стороны всех остальных? Я говорю, потому что я все время, наверное, не создавал вокруг никаких иллюзий. То есть я четко понимаю, что логичная какая-то ассоциация, раз в 20 лет был менеджером, и не просто менеджером, а руководитель российского банка, то, наверное, какая-то связь есть. Но люди не смотрят... Ну, ты сам распавядаў, што ў цябе быў куратор ад КДБ. На дела, которые... Бабарыка ён распавядаў літаральна, што ён не можа быць карупцыянерам і што ўсе абвінавачванні ў карупцыі з боку Лукашэнкі яны не маюць ніякай падставы, таму што калі б ён быў карупцыянерам, то вось гэтыя самыя куратары з КДБ яны б гэтую сітуацыю выявілі на раннім этапе. Гэта ён такім чынам сябе апраўдваў, калі што. Сумнеюся, канешне, што сёння ён бы стаў прыгадваць такі цікавы факт сваёй біяграфіі свайго кіраўніцтва банкам, але у відэафармаце гэта зафіксавана. Были сделаны банком, который я руководил с точки зрения... Это ўсё, як кажуць, зафіксавана. Можете в интернете почитать. Там вклада в белорусскую культуру. Я не говорю, что это мой вклад, я говорю банка, в котором мы работали. Я думаю, что если вспомнят люди проекты, которые мы делали, то они на самом деле имели целевую аудиторию исключительно белорусскую культуру и поддержание белорусских проектов. Про культуру я яшчэ хачу запытацца крышку пазней, але тады ў 2020 годзе выдавалі інтэрв'ю. Бля, у мяне відос лагае, у вас таксама?
У вас таксама відос лагае? Сказалі, што вы не пойдзеце ніколі на вышэйшую пасаду, на прэзідэнцкую пасаду, толькі калі не будзеце ведаць, што за вамі хтосьці стаіць. Вы малі на ўвазе менавіта беларусаў, вашу каманду, вашых выбаршчыкаў? Я это очень четко сказал, даже на вопрос, когда еще было первые 10 тысяч, когда мне точно так же задавали вопрос, на кого вы опираетесь, я брал в руки 10 тысяч листов подписных и говорю, я опираюсь на белорусский народ. Цяпер вось, дарэчы, калі кажам пра ваши першыя публічныя выступы, вы пачалі рабіць стрымы на Ютубе, у тым ліку адказвалі на пытанні вашых Я, дарэчы, ніводнага не глядзеў. прыхільнікаў, і ў тым ліку казалі, што Пры тым, што я бачыў стрым на канале, по-моему, Шэры Кот з, так назовем гэта лекцыяй ад Мацкевіча, але вось неяк да стрымоў Бабарыкі я не дайшоў. напрыклад, Я бачыў стрымы дзядка. пра тое, што трэба працаваць на 3 кірунках, і адзін з кірункаў гэта адчуваць, што можна зрабіць для беларусаў. Ну, я лічу, што мае стрымы на нашмат вышэйшым узроўні знаходзяцца, чым стрымы любога з гэтых персанажаў. Унутры Беларусі. Прайшло 5-6 гадоў там з выбараў 20-го года фактычна. Многія кажуць, што старонка перагарнулася. Ці вы адчуваеце, што беларусам па-ранейшаму цікава ідэя пераменаў? Я бы сказал по-другому. Как и тогда, так и сейчас, я считаю, нужно делать то, что нужно делать, что нужно белорусам. Говорить о том, что мы не знаем, что нужно белорусам внутри страны, потому что мы не имеем оттуда отклика, это лукавство. Когда мы приходим и говорим, что мы на кого-то и что-то опираемся, то давайте тогда посмотрим, на кого и мы что опираемся. Когда мы говорим, мы не знаем, как достучаться до внутри Беларуси, там вообще живут более 6 миллионов людей. И поэтому тогда на кого вы будете опираться? Блять, нават Бабарыка не ўспрымае палешукоў за людзей. Если вы говорите... И абмяжоўвае насельніцтва Беларусі до 6 миллионов. От имени белорусов. Поэтому я и тогда, и сейчас однозначно считаю, что в первую очередь нужно формировать систему, которая позволила бы понять, чем живут сейчас белорусы, какие у них проблемы, на что они откликаются, чего они хотят, и помогать им решать эти проблемы в первую очередь, даже имея тот ограниченный ресурс, который у нас есть. А вы уже намацали вось адказы на гэтае пытанне? Нет, я могу сказать, что у нас есть понимание, как это сделать, и я очень надеюсь, что мы это будем делать. Але як? Назовем это так. Я даже озвучу название нашего проекта. Ну, вось паглядзіце, ён нават не папрасіў 200 000 еўра у беларусаў на моцны удар па рэжыме, па буржуазным рэжыме Лукашэнкі і не абвінаваціў пасля беларусаў у тым, што не скінуліся. Таму як бы старт ужо лепей, чым у Хуана Гарсіі, якога таксама, канешне, не варта было б всуе узгадваць, але што ж паробіш ужо. Такая праца стримерская. Беларусь Network. То есть мы будем формировать сеть, которая могла бы позволить собрать воедино. И это не обязательно от людей. Еще раз говорю, что если люди не говорят, то это не значит, что они не слышат. Если люди ничего не пишут, то это не значит, что у них нет возможности это обсуждать. И есть много вариантов, когда ты можешь анализировать информационное поле и понимать, чем живут белорусы, что их беспокоит, и об этом говорить. И точно так же на базе этого понимания строить свою деятельность, в первую очередь, еще раз подчеркну, в интересах белорусов,
независимо от того, где они находятся. Спадар Віктор, калі вы кажаце мы, вы маеце на ўвазе сваіх прыхільнікаў, прадстаўнікоў партыі разам, пра якую ўжо казалі вельмі даўно. Ці вы маеце на ўвазе ўсе? Мне падабаецца назва разам, улічваючы, што разам гэта польская ультралевая партыя, у якой, дарэчы, ёсць моцныя шансы не прайсці выбарчы парог нават у набліжаючыхся выбарах. Все-таки авантюра Зелі на цей раз вийшла з Лукою, але я думаю, він захоче більше. Я б поглядзеў на доўгатэрміновыя вынікі гэтай авантуры, таму што я сумняюся, што Путін просто заб'е хуй на тое, што Лукашенко праявіў палітычную волю ў гэтай сітуацыі. Так. Іще буде момент з перекриттям каналу втечі ухилянців через Білорусь, бо там кордон дирявий. До речі, блядь, Базилевич, ты коли думаешь з'ёбвацца ад ТЦК ў Беларусь на сваю дачу ў Пінску, то я табе гэтага вельмі не раю рабіць. Нават паход, блядь, праз Карпаты якія-небудзь ябаныя выглядае і то бяспечней. Дэмакратычныя сілы некалькі разоў вы ўжо сустракаліся з камандай Ціхановскай. Як зараз у вас супраца ідзе? Што чуваць? На сегодняшний день я могу сказать, что какой-то активной совместной работы у нас нету. Есть четкое понимание, во всяком случае у нас, и я очень надеюсь, что это есть у всех демократических сил, в необходимости хотя бы попробовать поддержать и усилить друг друга. То есть два варианта. Каждый идет своей дорожкой и считает, что это очень демократично, что мы идем разными дорожками к одной и той же вроде как цели. Но с моей точки зрения у нас не так много сил, чтобы каждый отдельно мог идти самостоятельно. Намного лучше, если мы помогаем друг другу, идти каждый может быть по своей дорожке. Вопрос состоит в том, что будет ли такая позиция интересна всем и является ли цель декларируемая. Я не вельмі разумею, навошта мне гэта замовілі. Тут няма што абмяркоўваць. Истинной целью, но это уже другая история. Посмотрим. А вы бачыце, што ёсць крытыка з боку беларусаў і ў эміграцыі ў Беларусі на адрас дэмакратычных сілаў, што яны нічога фактычна не могуць зарабіць, ужо там 6 гадоў мінула. З таго, що я знаю, то білоруські погранці тримають кілька днів в ВВС, допитують і депортують в Польщу або Литву. Раніше був штраф за пересічення, зараз не. Базилевич гэта публічная асоба, яго будуць ебошыць КДБшнікі або якія-небудзь губазікаўцы. Палітвязней вызваляюць амерыканцы, там санкцыі уводзяць еўразвяз. Ну а што беларускія дэмсілы робяць? Праводзяць выбары ў координацыйную раду, у якую, дарэчы, вы не пайшлі. С моей точки зрения нужно четко себе понимать, как мы будем мерить успех наших демократических сил. У сантиметрах я б прапанаваў. С точки зрения вы попали, наверное, линейкой прямо в точку. Зачем и чем определяется успех Координационной Рады? Чем определяются выборы? Успешные выборы. Калі на выборах перамог Латушка, то паспяховыя. А калі ён усё ж таки перамог, то яны таксама паспяховыя. Ёсць яшчэ трэці варыянт, што на выбарах у Координацыйную раду перамог Латушка. Но гэта таксама станоўчы вынік. Правильно ж? С моей точки зрения, количеством участвующих. Вас расчаровал гэты вынік 2000? И он был ожидаемый, поэтому мы и не пошли туда. То есть хватило, очевидно, что... Вось глядзіце, у Бабарыкі мозги ўжо вялікшыя за палову эстэблішменту беларускага апозіцыйнага. Я буду дефать Бабарыку карацей. С моей точки зрения, в том виде, в котором существует на сегодняшний день
Ну, я не Ну, говорю Бабарыка гэта не тупы чалавек у адрозненні ад Ціханоўскай, у адрозненні там ад дэпутатаў УКР або кандыдатаў УКР. У Бабарыкі ёсць мазгі. І варыянт 1488 перамог Френ. Асуджаю. о самом институте. Я просто говорю о их полномочиях и о том, что он делает. Во всяком случае, то, что мы увидели за там, 5 месяцев. Идти в эту организацию мы не посчитали нужным, об этом я сказал. Но Меркаванне Віктара Бабарыкі пра украінскую паўстанчую армію. организацию мы не посчитали нужным, об этом я сказал. Блять, Во всяком случае, то, что мы увидели, найдите нахуй. ну, мы всегда Жарт не задаўся. поддержим любого человека, который искренне Хіба Френ НС? стремится. Френ, ён па самаідэнтыфікацыі лібертарыянец, нацыяналіст, але па маіх назіраннях ён антыфа, анархакамуніст. Что-то сделать. Адзін з прадстаўнікоў вашай каманды Іван Краўцоў ўсё ж такі пайшоў ад спісу наступ, ці ён з вамі раіўся перад гэтым нейкім чынам? Нет, у нас, как всегда, любой человек имеет право на собственное мнение, и поэтому, насколько я знаю, я, конечно, там не спрашивал у Ивана, но Иван пошел не как представитель штаба Бабарика, а как Той самы Іван П. представитель молодого наступа. Вы падтрымалі гэтае рашэнне? Как я уже говорил, мы поддержали любых и всех участников, значит, включая и молодого наступа. Ну, молодого наступ мы Ну, поддержали. гэта канешне, гэта нават я падтрымаў. Моладзевы наступ Фрэна, гэта вось нашыя сланы і зубры адначасова. Особо. Які Слубры. у вас зараз адносіны з Марыяй Калеснікавай? Ці вы з ёй таксама раіліся наконт вось гэтых удзелаў у гэтых выбараў і Ну, я яе пад'ёбваю перыядычна. агульных планаў нейкіх? Я считаю, что очень ценно достижение 2020 года то, что ни с кем меня свела судьба в 2020 году, мы сейчас не имеем негативных взаимоотношений. Мы зараз не То стасуемся. есть мы так. все очень уважаем друг друга. Я, дарэчы, такога ж меркавання пра людзей, з якімі мяне 20-й год звязаў. Мы все Усе поддерживаем підарасамі апынуліся, блядь, агентамі КДБ. друг друга, но нужно четко себе представлять, что за это время многое изменилось, и многие не то чтобы выросли, но многие люди сейчас, в отличие от 2020 года, когда работали точно на цель, там, условно говоря, президентское кресло, оно одно, то сейчас возможности к самореализации у каждого есть совершенно там... Господар широкие. Віктор, а разам з тым вы заявілі пра тое, што у 2020 годзе у вас не было мэты выйграць прэзідэнцкія выбары, а даць беларусам інструмент магчымасцяў для нейкіх зменаў. Але як можна даць гэты інструмент, не змяніўшы аўтарытарную ўладу, якую выбудаваў Александр? Так, нібыта да цікавага падышлі. Я боюсь, что вы чуть... Вось мне можна было гэты велізарны фрагмент на пачатку не замаўляць, а вось толькі гэта. Я, конечно, не помню, чтобы я сказал, что у меня не было цели выиграть. У меня была цель выиграть. Окей. Но эта цель была не самоцелью. То есть власть и кресло президента не является Ну вот, целью. чтобы не стать Она- прэзідэнтам. Вот, то есть, условно Так, а якая была мэта? говоря, нужен был пост президента для того, чтобы иметь возможность. Не, то бок, усё ж такі мэта была перамагчы ў выбарах. Пытанне, як можна перамагчы ў выбарах у краіне, у якой няма выбараў? Аўтарытарны рэжым, як выказаўся вядучы. Сделать эффективно. Пытанне было пра тое, чаму ты пайшоў на выбары, ведаючы загадзя, што яны не працуюць, і ты прэзідэнтам ніякім не зробішся. Механизмы развития Беларуси, более эффективные, чем они существовали. То бок, адзін варыянт. Бабарыка ідыёт, і ён спадзяваўся на авось. Я ў гэта не веру. Другі варыянт. Бабарыка спадзяваўся на вуліцу.
Але ніякай вуліцы насамрэч ён ніколі не рыхтаваў, і ўся вуліца адбылася па выніку без яго. Ён увесь час толькі распавядаў пра тое, як ахуіцельна працуе цэнтральная выбарчая камісія і што масавыя рэпрэсіі гэта міт. Трэці варыянт, што ён быў перакананы, што нягледзячы на вынікі выбараў, нягледзячы на вуліцу, яго пасадзяць у крэсла прэзідэнта сябры з усходу. Абірайце самі, які вам бліжэй. Вось. Першы, другі ці трэці. Но еще раз, это разная история. То есть бороться за кресло президента, чтобы быть президентом, это неправильно. Ты борешься за Идиотизм. кресло президента, чтобы из него сделать что-то там с этого кресла полезное и более эффективное. Вот и все. Але вы бачылі, напэўна, што адбываецца з тымі, хто кідае выклік уладам, хто кідае асабісты выклік Александру Лукашенку на прэзідэнцкіх выбарах. Вас гэта не пугало? Не пужало ніяк? Но я могу сказать, что это все происходило после выборов. Впервые, как мне кажется, в 2020 году кандидата до выборов арестовали. У Владимира Некляева ў 2010 годзе Так і што? У гэтым была мэта быць арыштаваным, проста каб паказаць, што выбары не працуюць? Ну гэта нібыта і так было ясна. быў збіты яшчэ да закрыцця На выбарчых пытанне ён карацей не адказаў. участкаў на прэзідэнцкіх выбарах і пазней пасля больніцы адпраўлены ў СІЗА КДБ. Совершенно верно. И еще раз, он был зарегистрирован Як кандидат на прэзідэнта. и нет отстранен от выборов. Ну так, бо Но- в прынцыпе выбары канчаліся ўжо ў гэты дзень, праз некалькі гадзінаў, так? у нас произошло все наоборот. То есть меня не зарегистрировали и меня арестовали до момента выборов. Ну як Сергея Тихановскага, только Сергея Тихановскага Совершенно допусцілі да збору подпісаў яшчэ, ён быў Вот. нейкі То есть час. поэтому вот я как раз об этом и говорю. То есть такой сценарий был впервые реализован, и я об этом говорил. Я не верил в то, что власть настолько слаба и настолько нас испугается. Я употреблял термин спортивный, что когда ты Ну выходишь... то бок цяпер за дэбілаў бабарыка ўспрымае нас, што мы гатовыя паверыць, што дырэктар Белгазпромбанку просто ўзяў з ніхуя і паставіў усё на нейкую карту, блядь, авось, тыпу спадзяванне на тое, што выбарчая сістэма Беларусі спрацуе і ён сапраўды зробіцца прэзідэнтам менавіта ў выніку электаральнай кампаніі. Ён хоча, каб мы паверылі, што ён у гэта верыў. І ў гэтую веру ён уклаў, блядь, усю сваю маёмасць, будучыню свайго сына, сваю свабоду. Праўдападобна, так, вельмі верагодна, так і было. Ходишь в ринг бороться, то соперника твоего до этого переломали ноги. И потом говоришь, я победил, потому что соперник не вышел на борьбу. Так не бывает. Спадар Віктора, вот пра культуру Гэта просто хуйня. Гэта было ясна да выбараў 20-го. Выбараў у Беларусі не было з 94-го году. Шчырых выбараў з альтэрнатыўнымі кандыдатамі, якім не перашкаджаюць весці свае электаральныя гэтыя кампаніі, свой піар палітычны. Што гэта за набор слоў быў толькі што, я не разумею. То бок, мы маем дачыненне з чарговым Езусам, які проста сябе ахвяраваў, каб мы пабачылі хібы сістэмы. Ну, нібыта яно таго не было варта, шчыра кажучы, улічваючы ўсе падзеі ад 20-го году і па сённяшні дзень у Беларусі. яшчэ, І конечно, не толькі ў Беларусі. я хацела б закрануць гэтую тэму. Вам асабіста, як вы сябе адчуваеце, калі чуеце навіны пра тое, што распрадаюць карціны, якія вы з вялікім высілкам закупалі праз аўкцыёны, прадаюць вас Я іх скупляю сам. ваши асабістыя рэчы. Ну, дарэчы, гэта было б ходам генія, калі б карціны, якія купляў бабарыка, распрадавалі самому бабарыку, каб ён іх выкупляў Што на ў якіх-небудзь аукцыёнах там. вашу маёмасць, у вас, ну, вот, якія пачуцці ад гэтага ўсё? Ну, здесь, наверное, нужно разделить на две составляющие.
Не ведаю, на які там і што трэба раздзяліць. Дупу трэба раздзяліць на дзве булкі, па маім меркаванні. Але відос мы скончылі глядзець, і нам трэба скончваць стрым. Дзякую за замову відэа. Тэкс. Мне, дарэчы, нейкія дзівосы з камеры адбыліся таксама. Ладно, похуй. Дзякую, шаноўныя, за ваши паведамленні ў чаце. Дзякуй, хто глядзеў, хто ставіў падабайкі, не забывайце ставіць іх. І калі вы глядзіце мой стрым у запісе, подписывайтеся на YouTube канал, на Twitch, на Kik, на Telegram, долучайтеся до серваку ў Дискорде, подписывайтеся на Twitter, на Instagram і... Да, здаецца, і ўсё. На Patreon подписывайтеся і долучайтеся до нашага платнага чату ў Тэлеграме. Там круто. Ён апынуўся лепей, чым я чакаў з самага пачатку. Я думаў, гэта проста будзе пустэльня, а апынулася, што гэта адзін з самых актыўных чатаў, у якіх я ўдзельнічаю за апошнія некалькі год. Мабыць, нават 10 год, не ведаю. Ну, менавіта такіх беларускіх чатаў. Спасылкі на донаты ў апісанні, калі хочаце падтрымаць мяне і акупіць стрым, спадары акупанты, вось, калі ласка, пераходзьце па спасылках у апісанні. Так, мені теж не подобається, що Тихановський штовхують за людовіни. Так, караці, усім дякую. Побачимося з вами у суботу. І паспрабуем канфу запустить. А на сёння мы скончваем наше спатканне. Усім дзякуй. Як я ўжо сказаў, я не веду, у мяне, карацей, нейкія. Як называюцца доўгія развітванні, я забыў. Да якой нацыянальнасці іх прыпісваюць. Вось, карацей, гэтай нацыянальнасці я і ёсць. Усім да пабачэння. Давайте.